Наста, з чаго хочаш пачаць сёння? Хочу пачаць з таго, што сёння у нас будуць в'етнамскія флешбэкі, мы падзелімся нашымі гісторыямі са школы, з універсітэта, так, беларускія. Пагаворым пра самаадукацыю, пра нейкія курсы, якія мы праходзім, каб самаўдасканальвацца, то бок усё, што звязана з навучаннем, няважна гэта ў нейкай інстытуцыі або самастойна. Ну і таксама падзелімся рознымі смешнымі, я думаю, гісторыямі. Крынжовымі гісторыямі, які назапасіліся нас за гады вучобы ў розных інстытуцыях. Але спачатку давай скажам, што цябе клічуць Наста. А цябе Макар, і гэта 8-й выпуск падкаста «З чаго пачаць». Так, подписывайтесь на наш подкаст, ставьте лайки, подобайки, ставьте зорочки, калі вы слухаеце нас на Spotify, потому что у нас их пакуль што не так шмат, а хочется больше. Можа, просто мало хто слухае на Spotify. Вот я к Spotify не карыстаюся, напрыклад. То... Хаця трэба зарэгістравацца выключна, каб паставіць 5 зорачак падкаст. Абавязкова. Так. Калі вы карыстаецеся этими парадамі Насты, просто рэгіструйтесь на ўсіх пляцоўках, ставьте нам лайки і пішыце ваши каментарыі і пытанні, на якія мы сможам адказаць у наступным выпуску нашага падкаста. Добра, Наста, я прапаную тады пачаць з таго, што ты распавядзеш увогуле, вось ты прапанавала гэту тэму адукацыі. Што цябе натхніла? Што стала тым трыгерам, які вось так узбударажыў твою галаву? Гэта была такая вельмі актуалачка, якая здарылася, а потым Макар спытаў, пра што мы будзем запісваць наступны выпуск, і я падумала, што вось, толькі што штосьці адбылося, што я па гарэчых слядах магу абмеркаваць. Не то, каб нешта адбылося неверагоднае, просто я правяла выхадныя ў кампаніі дзяўчыны-студэнткі, і мы у тым ліку камунікавалі і пра навучанне. Яна навучаецца ў Польшчы. Я бачыла, як яна прысутнічае на пары онлайн, і мы шмат гаварылі наогул пра адукацыю, пра сістэму адукацыі, пра то, як гэта ўсё працуе, і вось такім чынам я падумала, што гэта таксама вялікая тэма такая, на якую можна шмат гаварыць, і вось мне захацелася прапанаваць табе такую тэму. Гэта вельмі цікава, тому што я табе ўжо сказал, што у меня вот літаральна зараз адбываецца вельмі смешная гісторыя з маёй класнай кіраўніцай. І таму яшчэ пачуем. Так, і таму калі ты прапанавала вось гэтую тэму, я такой, божачкі, сапраўды. Мы сінхранізаваліся. Я смагу выгаварыцца на гэтую тэму, тому што ну, это просто... эта гісторыя ўжо доўжыцца даволі доўга, але цяпер она зноў набрала новыя нейкія абароты. Вось, таму Макар мне накідаў спойлераў у выглядзе скриншотаў. Я яшчэ не ведаю гэтай гісторыі, але судзячы па скриншотах, там нешта будзе огненнае. Так, таму заставайцеся на хвалях падкаста «З чаго пачаць». Як заўсёды у нас так павялося з табой у гэтым падкасце, што мы пачынаем размовы з дзяцінства, ад пачаткаў, ад кранёў. І вось мне хочацца запытаць, увогуле, як цябе вучылася ў школе? Як ты увогуле любіла туды хадзіць, не любіла? Таму што я, калі ўзгадываю часы школы, напрыклад, я вучыўся ў 2 розных школах, тыпу з 1 па 4 клас я вучыўся ў адной школе, потым я паступіў у школу з мастацкім ухілам, потым я стала гімназіяй, як бы скончыў я гімназію, атрымалась так. Вось, і у школу агулам я заўсёды, напрыклад, любіў хадзіць. Ну, типа, у меня... Счастливый человек. Ну, нет, конечно... Зараз многие слухачи, я думаю, тебе позайздрости. Я думаю, сказать так, я не то, что прям вось бежал туды, типа, у меня были такие дни, что я сказал маме, мам, я захворел, типа, у меня температура, можно застануся дома, и я с задовольнением заставался дома, але вось, калі зараз так узгадываю ретроспективно. Вось, калі я так гляжу на гэта все, мне падаецца, мне толькі такие какие-то прыемныя ўспаміны застаюцца. А можа, твой мозг просто выцесніў усе негатыўныя ўспаміны? Слухай, можа быць. Ну вось, нават калі паспрабаваць узгадаць нешта такое, не было, па-першае, супер дрэнных момантаў, прям такіх катастрафічных нейкіх. І мне агулам, як бы, у школе падабалася, што я прыходжу туды, размаўляю з людзьмі. Я вучыўся так на чапісе, магу сказаць. Тыпу, мне заўсёды хапала 6 за любую, там, я ведаў, што мне трэба спісаць, напрыклад, 1-3 заданне па матэматыцы, пачаць пісаць 4, што пад одну памылачку я недзе там, типа, неправільна што зрабіў, типа 7, но насамрэч 6, і все, я быў вельмі задавалены гэтай 6, і таму, як бы, ад мяне не шмат патрабавалі, я спакойна себе там хадзіў, размаўляў з вучнямі, з сваімі аднакласнікамі і быў даволі шчаслівы.
А ты калі паступаў у школу, у вас уже была 10-бальная сістэма, Так, або так, ты конечно. застаў? А яшчэ я застала пераход. А яшчэ я паступіў як бы ў мастацкую школу, і таму у нас былі спачатку вось гэтыя стандартныя, а потым да 6 вечара мы там сядзелі і малявалі, таму, конечно, это зусім іншая атмасфера, і таму мне вось гэта таксама падабалось. І потым з такой тэчкай вялікай для лістоў А3 ты такой маленькі хлопчык у аўтобусе 84-м, что-то едзеш там гэту тэчку невядома куды всунуць, таму што аўтобус бітком, і ты такой, ну, карацей, суперпрыемную ўспамін. Или як мы на іх катались з горак на этих тэчках. Выкарыстоўвалі па прызначэнні. Ну, конечно. А у тебя была прыстойная школа? Ну, ты можешь сказать, что она была... Так, ну, у яе былі экзамены, як бы, чтобы поступить у яе, потому что, ну, на мастацкой ухіл трэба было сдать экзамен. Это был рисунок, як это называется? Малюнок. Нет, рисунок с антиалоўкам, калі робіцца. По-руску ведаешь, есть слово рисунок? Рисунок — это то, что ты... Чертёж? Так. Ну, в такім выпадку, карацей, графіка, можна сказаць. Так, і я разбіраюсь у вашай тэрміналогіі. Графіка — это калі алоўкам, і нацюрморт нейкімі фарбамі, і трэба было прынесці просто стос нейкіх малюнкаў, які ты рабіў за всё сваё жыццё. Вось. Это был такі экзамен. У тебя была такая коллекция малюнкаў? Да. Все вось гэты, што лепяць на лядоўню там. І самае цікавае, я памятаю, што фінальная, як бы, сумоўе была з дырэктаркай гэтай школы, і яна паглядзела ўсе гэтай працы і сказала, што, ну, вось гэтыя, конечно, графіка і нацюрморт трэба яшчэ працаваць, але вось у дзіцячых гэтых малюнках, якія я рабіў дома, у іх бачна, што ёсць нейкае пачуццё колера, там, як это, композиции, вот это все, и тому меня взяли. Макар стал письменником, а не мастаком. Ну ладно, у нас есть прыклады Левона Вольскага, напрыклад, Адама Глобуса, усіх гэтых людзей, які мне творчыя асобы, так, Леонардо так. да Вінчы нашага часу. Так, не сціплы. Я не про сябе, Настя. Ты про Глобуса, я думала про сябе. Я про Глобуса, Вольска. Думаю, яшчэ колькі выпускаў таму, ён казаў, што да я нормально пасрэднай літаратуры буду, окей, а тут уже Леонардо да Вінчы нашага часу. Ну ладно. Окей. Калі гаварыць пра мяне, то я таксама вучылася ў прыстойнай школе, у якой былі экзамены. Я вучылася ў адной і той жа, але яна стала гімназіяй. Таксама тая ж гісторыя, толькі я вучылася не ў мастацкай, а ў музычнай школе. І яна была звычайнай школай, а потым пасля, калі я не памыляюся, майго 4 класа, ці, здаецца, 4, яна стала гімназіяй з музычна-педагагічным ухілам. А была проста музычная школа. Была 109-я школа, стала 17-я гімназія ў Серабранцы. В прынцыпе, даволі прыстойная, сапраўды, ў параўнанні з тым, што магло б мяне чакаць, калі б я паступіла ў школу па месцы жыхарства, бо у нас, звычайна ж, ёсць школа, да якой ты прымацаваны, таму што ты там жывеш. І, ну, як бы Серабранка, самі разумееце, не самы такі... Ну, пры ўсёй маёй любові да Серабранкі, але вось тая мая частка і тыя школы, якія там былі, гэта бы... Ну, я гуляла ў двары з тымі дзецьмі, якія вучыліся ў гэтых школах, і я б не хацела трапіць у гэтую школу. Таксама у нас на раёне была папулярная першая гімназія. Імя Скарыных, гэта самая папулярная хіба. Скарыных, так, я ведаю. Калісьці я да іх хадзіла ў штосьці накшталт нядзельнай школы, яшчэ да таго, як паступіць у школу, калі была там дашкольніцай. І потым проста мае бацькі зразумелі, што яны, як у тым меме, фінансава не будуць. Там трэба было плаціць? Ну, там не трэба плаціць, але калі ты хочаш нармальна вучыцца, то там, ну, усе гэтыя зборы там даволі вялікія. Там вучылася дачка мамінай сяброўкі, зноў жа, як з таго ж мема. І, ну, гэта была забяспечаная сям'я, і таму яны маглі дазволіць сабе там вучыцца. Але я, в прынцыпе, не шкадую, хоць першая была і бліжэй дадому. І я магу сказаць, што сама школа была добрая, у сэнсе якасці, яна была нармальная, неблагая. Там не было гопнікаў, там былі дзеці з розных раёнаў горада ездзілі, таму што, ну, як бы яна даволі паспяховая была, прэстыжная. Але у мяне няма амаль што ніводнага прыемнага ўспаміну, звязанага са школай. Збольшага ўсе мае ўспаміны — гэта негатыўныя. Прыемныя ўспаміны звязаны выключна з маёй класнай кіраўніцай, якая была настаўніцай беларускай мовы і літаратуры, якая апошнія некалькі класаў была ў мяне класнай. І гэта чалавек, які сапраўды зрабіў для мяне вельмі шмат, для таго, дзе я ёсць цяпер, на гэта паўплываў. І вось гэта быў такі светлая частка апошняй класы, калі я там удзельнічала ў алімпіядах па беларускай мове, у навукова-практычных канферэнцыях.
Ну, то бок ужо асэнсоўвала, чым я буду займацца калісьці, у прынцыпе, там планавала, куды паступаць. А ўсё астатняе, гэта было, ну, такі не самы просты час, і у нас таксама, як у вас заставалася там пасля урокаў частка мастацкая, у нас таксама да вечара была музычная частка, то бок ты днём там 5-6 урокаў, а потым ці табе шанцавала альбо фортачка, альбо адразу. Або ты можаш паспяваў там схадзіць дадому, а потым вечарам вяртаўся некалькі разоў на тыдзень на сваю гэтую музыку, на свой інструмент. У нас яшчэ, я памятаю, былі ну там тыпу вот 5-6 клас там заўсёды было адразу стартавала пасля вось ну вот эти творчыя, яны адразу былі пасля асноўных урокаў, а потым у нас яшчэ былі, бывала такое, што ну як ты кажаш, фортачка вось гэтыя, а бывала такое, што больш старшых класах нам, напрыклад, увогуле там на суботы маглі ставіць, мы там в суботу прыходзілі маляваць. Так, у нас субота ў нядзелю, здаецца, ці ў суботу, толькі ўжо не памятаю, але так, мы таксама маглі хадзіць у гэтыя дні. І таксама па вечарах у нас былі спартыўныя секцыі, і я ледзь не кожны дзень хадзіла на валейбол, на настольны тэніс пасля урокаў, там з 6 гадзіны вечара да 9, ці з 7 да 9, па-рознаму. І гэта таксама быў даволі, у прынцыпе, прыемны час. Але ўсё астатняе, у мяне не было добрай камунікацыі з аднакласнікамі. Я не камунікую ні з адным чалавекам. Ці ёсць у цябе сябры, якія засталіся з табой са школы, ці хаця б людзі, не той, каб сябры, але з кім ты перыядычна можаш спісацца, можа хтосьці жыве таксама ў Варшаве. Слухай, насамрэч, гэта цікавае пытанне, таму што вось я сваіх аднакласнікаў апошні раз бачыў на выпускном. Тое ж самае. І не, але ў мінулым годзе ну я ведаў, што трое з іх як бы жыве ў Польшы, ва Вроцлаве, я ведаў, што яны жывуць, і вось з адным мы ў мінулым годзе упершыню сустрэліся, ён прыехаў у Варшаву і сам напісаў мне такой, блин, цікава, я быў шакаваны, было вельмі цікава, а потым у гэтым годзе, ці гэта было ў гэтым годзе ўсё, напэўна, ну карацей, недзе вось недавно. А ў гэтым годзе, калі я ездзіў на прэзентацыю апошняга пакалення ва Вроцлав, яны все утраіх прыйшлі як бы да мне на прэзентацыю. Это было вельмі прыемна, і мы просто, падаецца, мы о 5 гадзіне раніцы разышлись. Ого. Таму што мы прям супер паразмаўлялі, это было вельмі прыемна. Вось, это адзіныя людзі, вось, з кім я на сённяшні дзень падтрымліваю камунікацыю. Ну, в сэнсе, там, мы можам там элементарна там на сторыс адказаць, паперапісвацца ў тэлеграме, штосьці, ну, вот, а да гэтага не было зусім. Але ў цябе і часу мала прайшло ад... Ну, так. У якім годзе ты скончыў школу? 17. Я скончыла школу ў 2010. 7 гадоў таму. І вось 15 гадоў прайшло, і ведаеш, я шчыра кажучы, я не памятаю імёнаў сваіх аднакласнікаў. Я зразумела, што ў мяне часам усплывае ў галаве твар чалавека. Я разумею, што это мой аднакласнік, моя аднакласніца, там, не ведаю, сидзела за мной на парце, там, умоўна. І я просто не памятаю, як гэтага чалавека завуць. І гэта вельмі дзіўнае адчуванне, пры тым, што я не скажу, што там былі нейкія дрэнныя людзі. Ну, просто, ну, неяк так не склалася, не знайшла я там нейкую душу родную. У класах, у любым нейкім калектыве ёсць заўсёды, мне падаецца, на 3 дзеліцца, вось як у амерыканскіх этих фільмах есть нейкая... Толькі не так прыгожа. Ну, у нашых рэаліях все есть нейкая суполка тыпу клёвых, крутых вось гэтых людзей. Ёсць нейкі, хто там вучыцца, вельмі такі... Ботаны, да. Ёсць група маргіналаў нейкіх, да. Вот я хачу групу маргіналаў, бо гэта звычайна якія-небудзь ребяты субкультурныя. Хтосьці, хто слухае музыку якую-небудзь не такую. А ў мяне атрымалось так, што я был паміж усіх. Тыпу, я кантактаваў з усімі з імі. Ты прыстасаванне. Ну, можна і так назваць, не ведаю. Но я сапраўды, я мог там размаўляць з аднымі, з другімі, з трэцімі, з чацвёртымі. У мяне не было вось гэтага нейкага далучнасці да нейкай адной суполкі. І вось, собственно, калі вось мы ва Вроцлаве сустрэлись, мне сказалі такую цікавую фразу, што блин, я ее зараз забыл. Ну, что там было? Сэнс был такі, што моя нейкая вось закрытасць, ты просто, может быть, не ведаешь, ну, как бы мы с тобой як бы познаёмились і адразу пачалі размаўляць, тыпу, может быть, ты не адчуваеш нейкай закрытасці ад мяне, мы тут падкаст робім. Які тыдзень ужо седзячы ў мяне за столом расказваеш пра сваё жыццё. Ну, вось, а калі, ну, напэўна, мы там доўга знаходзіліся ў адной, як бы,
калектыве, можна калектыў назваць Ну, гэта. так. Вось, яны сказалі, што твая вось гэта нейкая закрытасць, яна выглядала хутчэй як надменнасць, як такое, што я выглядал, што такі чалавек, што вы все тут снобам, напэўна, так. Ну, потым... Запішам. Снобізм Макара пачаўся яшчэ са школьных гадоў. Вось, але, ну, гэта як бы растварылася там бліжэй 10-11 клас, калі, там што 10 клас мы ўвогуле там, падаецца, нічога не рабілі. Я памятаю, што мы там маглі сустрэцца з аднакласніцамі, і у нас школа была, ну, вось, спачатку быў ремонт, і яна была на Малінаўцы, каля хлебзавода, там зараз метро Міхалова, вось там, а потым нас вярнулі ў нашу школу, і яна знаходзіцца прям вуліца Маскоўская, прям каля моста в цэнтр, ну, прям в цэнтры. І вось мы сустракаліся, мы, умоўна, выхадзілі як в школу, але шлі в Макдональдс, который на вакзале, потому что мы шли вось як бы на вакзал, там бралі Макфлуры, як сёння памятаю, з пірашком, ели штосьці і шлі ў школу. Альбо мы маглі просто уйсці з класаў і паехаць на Мінскае море, напрыклад. Нормально. І мы ведалі, што мы хочам прыйсці там, типа, на ангельскую мову, на то, што нам хочется. На ангельская, там, гісторыя, напрыклад, там, і то, што абавязковая прысутнасць, там, типа, у нас заўсёды это была беларуская мова, там была такая вельмі патрабавальная настаўніца. А все астатняе, там, што, ну, альбо тое, што там камусьці трэба там для падрыхтоўкі для ДЦТ, там, біялогія, хімія, каму хтосьці хацеў, яны ішлі на эти прадметы, а хто не хацеў, мог як бы праходзіць. Зараз будзе вучэбны камін-аут. Я за 11 гадоў вучобы ў школе не прагуляла ніводнага урока. Менавіта слова прагуляць. Я прапускала нейкія урокі па нейкіх прычынах, не ведаю, медыцынскіх, там яшчэ нейкіх. Так, алімпіяды, яшчэ што, ну, то бок, все тлумачылася, але не было такога ніводнага разу, каб я проста такая, не пайду сёння на урокі. І мы ўсім класам кудысьці звальвалі. У нас гэта ну, вось ты кажаш, што вы прям там маглі групай людзей гэта зрабіць. У нас такога не было. Ну, група — это 2-3 чалавека ў 10 класе. Ну, у нас нейкія асобныя людзі маглі б там прагульваць нейкі... І то гэта было вельмі рэдка, таму што мне здаецца, ўсё ж такі, ну, гэта была гімназія, як быццам бы нібыта нейкі ўзровень падтрымліваўся, але у нас была такая сітуацыя у старэйшых класах. У мяне была аднакласніца, мы нават з ёй нейкі час сядзелі за адной партай, яна цікавілася аніме, і там косплеямі займалася, вось, ну, даволі сур'ёзна. І быў перыяд, калі яна раптам перастала хадзіць у школу. І, ну, мы думалі, што яна хварэе, і, здаецца, настаўнікі ведалі, што яна хварэе, але гэта быў ужо нейкі працяглы перыяд, там месяц, яшчэ трошкі, а потым высветлілася, яна жыла каля школы, вось літаральна плот школы, і за плотам яе дом. Яна кожную раніцу збіралася, ну, апраналася, брала там, не ведаю, заплечнік і казала, што я ў школу. Яна праходзіла міма школы і ішла проста кудысьці гуляць, і бацькі нават не ведалі, што з ёй. Яна проста хадзіла, тусавалася кудысьці. Потым, канешне, гэта высветлілася. Я не ведаю, чым яна кіравалася. Я не памятаю, каб мы абмяркоўвалі гэтую тэму, але вось такі выпадак быў, але гэта хутчэй рэдкасць. У нас, ну, не было ніякіх такіх экстрэмальных сітуацый, каб хтосьці прагульваў, ці там, не ведаю, каб хтосьці зацяжарыў нейкіх там. Не, за такого таксама не было. Цяжарная ў 16. Слухай, у мяне, насамрэч, я лічу, што мне вельмі пашчасціла са школы, таму што ў нас ад нас настаўніцы не патрабавалі, вось, каб ты ведаў все прадметы. Тыпу, яны ведалі, што там вось гэты вучань там ідзе на біяфак, таму яму вось на біялогіі трэба, там, а все астатнія збольшага... Вершыкі можа не вучыць. Так, ну, не, настаўніца рускай літаратуры заўсёды была вельмі патрабавальна. Верш, ей трэба было не толькі расказаць верш, але яшчэ распавесці, што хацеў сказаць аўтар. О май гад, сур'ёзна. Вось. Я магу сказаць, што я вось канкрэтна пачаў спісваць, ну, вось недзе... Ну, я пачаў спісваць вельмі рана, я спісваў прям все. Ну, тыпу, калі мама пачула гісторыю, як у нас праходзілі кантрольныя па матэматыцы, яна была ў шоку, таму што я садзіўся проста... Нас пашапарт так па-дзіўнаму стаялі. Яны былі проста в адзін шэраг стаялі, типа, без праходаў. То бок не так, як звычайна 3... Так, таму што у нас была вельмі маленькая школа, старая, савецкіх часоў будынак, і там маленькія кабінеты, там клас інфарматыкі паралельна. Романтычна так жылі. Да, і я садзіўся на апошні, як бы, шэраг,
праз аднаго чалавека там садзіўся разумны хлопец, который здаваў матэматыку, ён пісаў заданне, перадаваў мне сшытак. Калі яго не было, напрыклад, мы просто хадзілі по класу, знаходзілі чалавека са сваім варыянтам, бралі яго, фотаграфавалі і ішлі назад, спісывалі. Это вот была нармальная практыка для нас. Іншы камінаут нас это то, што я дзённік не запаўняў свой сам недзе там з класа 8. А хто запаўняў? У нас была вельмі налажаная сістэма, я даваў запаўняць, там было что-то месяц за шакладку, штосьці вось такія расцэнкі былі. Ніфіга сабе. Гэта можна было зарабляць? Вось, і самае я тебе больш скажу, мой дзённік за 11 клас по сей день лежит у дзяўчыны, которая запаўняла і не аддала мне его просто в конце. Это просто шок у шоку. Реально, я вось так вот скончыў школу, калі я распавядал это всё маме, уже пасля школы, там уже шмат гадоў, не шмат, там 2-3 гады, она смеялась, ракатала, она просто не могла поверыць у гэта, тому што это сапраўды... Ты ствараў уражанне прыстойнага хлопчыка. Гэта ж гучыць, вот сёння, калі думаю, мне падаецца, што сёння ў беларускай школе это просто немагчыма. Пры тым, што наша гімназія, она вось, як-то дзяржаўная дошка гонару, неяк так она называецца, і там, в кожнай намінацыі ёсць сваё установа нейкая. І вось наша гімназія там некалькі гадоў вісела як самая прэстыжная гімназія, самая лепшая гімназія. І тым часам, там тварылася такая вакханалія, калі людзі не хадзілі мы реально, я не хлушу. Ведаеш, пасля гэтага падкаста праверка ў тваёй школе. Не, яна ўжо переехала, там уже зусім іншыя правілы, я думаю. І ад таго, што ад мяне не патрабавалі, я сапраўды вучыў тое, што мне хацелася, тое, што мне было трэба. Там я цікавіўся гісторыяй, я цікавіўся ангельскай мовай, літаратурай і ўсё. Ўсё, што мне хацелася, я вучыў. Яшчэ адна гісторыя просто есть. Мама просто, калі тоже пачула, она такая: Макар, это вообще немагчыма. Красивы урок біялогіі, а біялагіца вельмі сябравала з нашай класнай. І на яе ўроке, як зараз памятаю, чалавек 6 сядзіць. І мы праходзім. Боже, это, наверное, размножение, что-то X и Y, вот это, штосьці, там что-то хромосома X, хромосома Y, там что-то скрещивание. Генетику, так. Гэта були основи генетики, коли там треба було визначити, якого кольору очі будуть у батьков з таким кольором очей. Обожала просто. Это были мои любимые задачки по генетиці. Ситуация такая, мы сидим, она розповіла эту тему и каже: Макар, иди до дошки. Я кажу: я не хочу. Она каже: Макар, иди до дошки, ты разумеешь, тебе сподобається. Я кажу: я не хочу. Она в какой-то момент: так, Макар, иди до дошки. Я встал, прихожу до дошки, и она мне литерально диктует, что писать. Я пишу. Она каже: давай наступный сам. И я такой, что там 2-3 этих задачи решил, такой, справді цікаво. Сегодня я уже ничего не памятаю. На фізіцы, напрыклад, я заўсёды выходил до дошки, просто чтобы атрымаць ту самую 6, и я просто становился, и все, что мне просто диктовал хлопец с первой парты, я просто писал все, что он мне покажет. И мне ставили 6. Нормально. Я все ж таки вучилася добра, я скончила... Аттестат у меня 9,0, коли што. Я не старалась, мне так само, я не памятаю адзнаку, але, нейкая высокая. Я ніколі не старалася. Гэта, ведаеш, я з тых дзяцей, якім усё жыццё казалі, што яна здольная, але лянівая. Мне тоже так сказали. Вось. І я не старалася рабіць літаральна нічога. Я вучылася абсалютна, то бок мне сапраўды гэта лёгка давалася, і зараз я разумею, як шмат усяго ў мяне атрымалася просто на шару. Я здавала, там, не веду, кантрольныя. Мне пашанцавала, напрыклад, я не здавала экзамены выпускныя ў школе, таму што у мяне пра стан здароўя, у мяне дрэнны зрок, і мне просто мой акуліст выпісаў даведку, што я не магу здаваць экзамены. Таму я была пазбаўлена гэтага, але я без пісанню нармальна б здала, хутчэй за ўсё, таму што мне не было складана вучыцца ў школе. І да чаго я гэта вяла? Ты просто... Зараз быў такі Просто спіч. ты сказала слово экзамен школьны, а я узгадываю экзамен, там была руская мова, мы, напэўна, все здавалі. Так. И я памятаю, что мы написали там, что там изложение, как это называется по-белоруску, я не ведаю, так называется, изложение. Пераказ. Мы написали пераказ, все уж сошли, я памятаю, мы ходим, гуляем по городу, мне телефонует наставница, кажет: Макар, трэба прыйсці. А ты гэта, мне здаецца, расказваў у нейкім выпуску ці не, што ты просто перапісваў яго. Да, я распавядал, может, в кнізе нейкай. Ці гэта нейкай. ты мне расказваў
Может, это в нитях ці в этом, Может, так, ці в может, апошнім гэта- пакаленні ёсць. Ведаеце, Я чытаеш ўжо не кніжкі памятаю. Макара, ўжо не памятаеш, дзе гэта было. Ну, гэта было, што табе давялося яшчэ раз гэта Мгм. перапісаць, бо там было ўсё Там все дрэнна, мне сказалі, дзе памылкі зрабіць, я зрабіў, і мне па выніку паставілі. Так. Сем Я ці вспомнила, да чаго я гэта Мгм. вела свой спіч. Да таго, што я вучылася добра, і школу я скончыла са званнем гімназіст года. О боже. Мне далі яйка з гліны, якое, так, дзякую, это абсолютна ніяк не спатрэбілася мне ў жыцці, як і алгебра, геаметрыя, і ўсе астатнія прадметы. Як бы, ну, у мяне было вось гэтае яйка, стаяла такое, і я не памятаю, здаецца, яго выкінула калісьці дома. І, ну, просто я, ну, вучылася, я разумею, што калі б я прыкладала больш намаганняў, Мгм. ну, куды б стала лепш, я і так добра вучылася. Мгм. Як бы. Я не была, не ведаю, там назвалі перыядычна мяне якой-небудзь там ботанам, завучкай, але я не была завучкай. У тым і прыкол, што я не прыходзіла дадому і не сидзела да вечара за урокамі. Я прыходзіла дадому, займалася сваімі справамі, вечарам ішла гуляць у волейбол. Всё. І просто вучылася. Просто, ну, вот так пашанцавала. І, можа быць, праз гэта я з дзяцінства не навучылася чагосьці дасягаць, калі так глобальна казаць, то бок мне часам даволі цяжка даюцца рэчы, якія для дасягнення якіх трэба прыкласці намаганні. Мгм. Мне заўжды хочется, каб все атрымлівалася просто так. Нешта больше, чым просто Так, звычайны нейкі Так, флоу. і калі патрэбен ужо нейкі больш глыбокі рэсёрч, там трэба пасядзець, падумаць, я, ну, даволі часта магу такія рэчы закідваць. І таму, калі ў маім жыцці з'яўляюцца такія рэчы, якія ўсё ж такі я перамагаю вось гэта, так было з ёгай, напрыклад. Мгм. Ты не ўяўляеш, як было няпроста мне першы раз прыйсці на ёгу, дзе людзі ўжо на галовах стаялі, а я першы раз у жыцці, я абсалютна не гнуся, у мяне няма расцяжкі проста ніякай, і я не ведаю, не дастаю пальчыкамі да зямлі, калі нахілілася. І як вось перамагчы гэта, не ведаю, сваё эго ці што, і зразумець, што гэта не прыйдзе адразу. Гэтыя людзі, якія вось зараз на галаве Ну так. стаяць, яны таксама Не не ўчора першы дзень сталі. тут. Так, і, ну, вось школа мяне гэтаму хіба не навучыла, хаця не ведаю, гэта, можа, і не школа павінна вучыць нейкая ўсё ў комплексе. Слухай, Таму вось я вось змагаюся зараз з гэтым. ты вось кажаш, што вось тебе казалі, што ты здольная але ленівая. Мне казалі тое ж самае. Вот моя класная заўсёды казала маім бацькам, што ён такі разумны, але такі ленівы. Это вот прям яе словы. Стаўце падабайкі ўсе, каму таксама так казалі ў Так. дзяцінстве, бо я падазраю, што нас даволі шмат. Можа быць, Мы можам заснаваць клуб здольных але лянівых. гучыць як асацыяцыя. Так. Вось, але табе вось як бы, ну, ты вучылася пры гэтым. Ну, Ну, у сэнсе, ты я не прагульвала ўрокі. не прагульвала Я ўрокі. хадзіла ў школу, ну там Ты трэба на- было ты- зрабіць дамашку, ну я рабіла, але часам гэта было Вось. на каленцы перад урокам. Ну Ты- то бок я не рабіла звыш высілкаў, я рабіла тое, што ад мяне патрабавалі. Вось. Нічога звыш. Пытанне толькі в тым, што ты рабіла нейкі ты штосьці рабіла. Ты Я нічога не рабіла. Вось Ну, реально, таму тебе 6 я згадываю школу, я реально разумею, што я там, ну, на уроках я вось, ну, ну, зноў ж такі гісторыя, типа, по-моему, з 9 ці напэўна, з 9 класа у меня был один сшытак на все предметы, каб ты разумел. Так сама памятаю. Ну, типу, это звычайная рэч, калі просто пару сторонак перагарнуў, далей адзін з сшытак, які быў, зноў ж такі для беларускай мовы, таму што там патрабавалась вось, каб это, ну, она прям глядзела. Ну, у нас хіба таксама нешта такое было ўжо ў старэйшых класах, калі ты просто забіваеш і робіш як хочаш, але ну, не ведаю, здаецца, мне просто падабалася розныя шытачкі весці, мне падабалася, калі у нас з'явіліся вось гэтыя шыткі агульныя, там паўагульныя для нейкіх прадметаў, можна было 48-24. падкрэсліваць, можна было маркерам рабіць нейкія гэтыя пазнакі, і мне так гэта падабалася, у мяне нейкая такая... Я памятаю таксама, калі з'явілась там вось этой дысцыпліну, как это называется? Там біялогія, вось этой фізіка, геаграфія, тут это у старэйшых класах. Не, ну это з'явілась там, напэўна, в 7-8 класе у нас з'яўляецца. Гэта, па-моему, пасля 4... Не, старэйшы. Не, в 5 класе яшчэ нічога не з'яўляецца. Я скончыла школу 15 гадоў таму, добра, хоць нешта памятаю. Мне падаецца, што 6-7 класы не з'яўляюцца з этой прадметы. Добра. Я успомніла гісторыю, вось ты расказваеш гэтыя ўсе гісторыі, там, спісывання. Мне таксама такое было, каб вы не думалі, што ў нас там ўсё было стэрыльна. Не, насамрэч, хапала ўсякага, як там аднакласніцы хавалі школьны журнал, ну, вось наш класны журнал, або моя любімая гісторыя была пра прадмет гісторыя,
яго ў нас вяла даволі нядрэнная жанчына, она мне падабалася, яна таксама вяла яшчэ і грамадазнаўства, і яна заўжды вітала, калі я на уроках адказвала па-беларуску, потому што я не разумела, чаму я гісторыю Беларусі павінна расказваць па-руску. І такі вот уже нацыяналізм прачнуўся з дзяцінства. Я даволі рана ў школе загаварыла па-беларуску. І аднойчы быў такі выпадак, я не ведаю, вось цяпер з вышыні ўзросту і гадоў я разумею, што хутчэй за ўсё настаўніца сама падкінула адказы. Але тады мы думалі, што мы ў яе на стале, у яе паперах выпадкова знайшлі адказы на ўсе наступныя тэсты. А мы даволі часта пісалі менавіта тэсты, там было 10 заданняў, трэба было адказваць там А, Б, В, Г, Д. І... Боже, ты нібыта пра мою класную распавядаеш, І вось, там кожны занятак, калі мы нейкую новую тэму праходзілі, то ў канцы быў такі тэст. І мы знайшлі адказы на гэтыя тэсты, і мы размеркавалі, вось як ты спісваў, мы размеркавалі, хто ў нас добра вучыўся, той спісваў усё цалкам, то бок была адзнака 10. Хтосьці, каб не было такога, што ўсе раптам пачалі пісаць на 10, і настаўніца не разумела, што адбываецца. І вось так адбывалася, гэта быў, адзін клас, даволі працяглы перыяд, мне здаецца, нават цэлую чвэрць. І цяпер я асэнсоўваю, што хутчэй за ўсё яна сама туды гэтую паперку і падклала, бо не магло такога прыгожага супадзення быць. Цікава, просто вось ты сказала вельмі важную рэч, вось вы размяркоўвалі, хто добра вучыцца, той на 10, хто там дрэнна, той на 6 і так далей. Розніца вось паміж мной і іншымі, хто спісваў, тому што нас такіх было шмат у класе. Тое, што я спісываў на 6... На свой узровень, умоўна. Таму што ніжэй за 5 нам увогуле, падаецца, не ставілі, адзнакі. А іншыя вось такога ж ўзроўня, як я, спісывалі на 10. І іх не любілі настаўніцы, і таму ім пастаянна там былі ў іх скандалы, а мне выдавалі мой сшытак, в якім было напісана 6, Макар такой шчаслівы, шоў дадому, таму што атрымаў 6. Так, это як в універсітэце на экзамене, калі ты ўвесь час вучыўся на 4, не можа такога здарыцца, што раптам менавіта да сесіі ты падрыхтаваўся ідэальна і выйшаў і бліскуча адказаў на 2 пытанні з білета. Хутчэй за ўсё ты проста спісаў, і тут таксама ж трэба было разумець межы спісванню. Слухай, вось ты пачала казаць пра універсітэт, таму я прапаную перайсці да універсітэта, таму што у мяне з універсітэтам такая гісторыя, напрыклад, склалась, што я пасля школы хацеў паступаць кудысьці ў еўрапейскі універсітэт, і для гэтага мне трэба было падцягнуць узровень ангельскай мовы, таму я пераехаў у Польшу, Варшаву, паступіў на курс... Пераехаў у Великабрытанію. Нет, на курс ангельскай мовы, таму што тады это было недорага, мы маглі дазволіць это, таму што я памятаю, што мы глядзелі іншыя варыянты, але Варшава на той момант выглядала самай такой блізкай краіны, недалёкай, і па коштах это все было не вельмі дорага. У выніку я не скончыў гэта, таму што я не ведаў, на каго я хачу вучыцца, а я разумеў, што я тады такі нейкі свядомы чалавек быў, што я разумеў, што в універсітэт трэба ісці, каб, за ведамі, а не проста сядзець на жопе роўна. І я тады не ведаў, я вырашыў, што я вярнусь, у мяне была тады ідэя фікс пайсці ў войска. Таму што мне па здароўю не бралі па здароўю, і замест таго, каб бегаць ад яго, я думаў, што пайду так і пайду займацца сваімі справамі. Але калі я прыехаў у Беларусь, праз нейкі час мне патэлефанавалі з военкамата, сказалі: «Явіцесь, будь ласка». Я в тую же хвіліну сказал, что: «Мама, езжай до их, скажи, что я еще в Польше, что я там вучусь, что я зразумеў, что я не хочу, и я в выніку поступаў в Беларусь в універсітэт для того, каб, собственно, ісці ў войска. І я пішоў паступаць вырашыў, што на рекламу і маркетинг хочу вучыцца, і я поступил в універсітэт культуры. І я могу сказать, что вот в універсітэце я прям вучыўся. Асабліва першыя 2 курса. Таму ты цяпер працуеш па спецыяльнасці? Не, это мне ніяк не дапамагло. Веды там, якія я атрымала, они былі такія дастаткова неактуальныя, але мне больш падабались нават дысцыпліны, якія былі не звязаны з профілем. Тыпу, універсітэт культуры там было... Радыяцыйная бяспека, прыродазнаўства. У нас такого не было, у нас былі всякие... Это універсітэт культуры, Настя, там былі этналогіі, так у мяне на філфаку этнаграфія. павінны былі быць, што там беларуская мова, беларуская літаратура, а ў мяне былі ўсе вось гэтыя стандартныя прадметы, якія ва ўсіх універсітэтах праходзяць. Не, у нас такого не было. Нам пашанцавала, што хаця б на гэты час прыбралі вышэйшую матэматыку з курсу вот універсітэта. Матэматыкі у нас не было, но у нас былі всякие гісторыя мастацтва, гісторыя музыкі. Не было нейкіх левых прадметаў?
Ну, в сэнсе, ну, У нас экалогія, Не, у нас была гісторыя. гісторыя, у нас Трусаў вёў гісторыю, я распавядаў Так, а калісьці. экалогія у вас была? У Не, сэнсе, экалогіі не што ты было. зараз У на- кошты у на- у на- універсітэт? Чакай, ты вучыўся 5 гадоў ці 4? 4. А, ну у вас хіба... Я вучыўся паша- 3,5, но 4 Так. павінен быў. Бо я ведаю, што ну, мы вучыліся 5 гадоў, Мгм. але вось уже дзесьці, калі мы заканчвалі універсітэт, з'явілася вось гэтая новая фішачка, што навучанне стала працягвацца 4 гады за кошт таго, Папрыбіралі. што прыбіралі гэтыя прадметы. І вы, халяўшчыкі, не абмотвалі галаву бінтом на занятках па радыяцыйнай бяспецы. Не, у нас такога не было. У нас вось самага непатрэбнага, вось тое, што зусім, это было там штосьці, это называлось... Як не місія дзяржавы, як это называется? Ідэалогія беларускай іде- дзяржавы. Вось, вот это вот Так. была, вёл вельмі смешны дзядзечка. Он як спікер сапраўдны хадзіў па аўдыторыі з мікрафонам, які трэба, ну, не стацыянарны настаіць на Так. стойцы на гэтай, а он хадзіў вот так вот і распавядаў просто Сур'ёзна. па ўсіх шэрагах. Вельмі смешны дзядзечка быў, казаў, што хлопцы не могуць адціскацца, што там вам трэба ісці ў войск, ну, ад падлогі ў сэнсе, што вы ўжо там нічога не ведаеце. Вось, але вось сапраўды профільныя прадметы мне былі, ну, цікавыя, але не тое, што яны былі там нейкі зверах. А вось калі казаць там пра літаратуру, я памятаю, вельмі падабалась, там гісторыя музыкі, гісторыя мастацтва, гісторыя кіно, там, ну, філасофія, вот это філалогія, што там яшчэ ёсць, этнаграфія, этналогія. Ну, карацей, вот эти все навукі, мне прям сапраўды вельмі падабалася іх вывучаць. Я прям там хадзіў на гэтай лекцыі, пары, вось на гэта ўсё пісаў нейкія эсэ, навуковыя працы я нават пісаў штосьці. Ну, тыпу, сапраўды, мне это вельмі падабалася. Ну, бач, ты з мастацкай школы прыйшоў па сутнасці ў мастацкі універсітэт і, ў прынцыпе, далей займаўся тым, што табе падабаецца. Ну так, ну, але там пасля другога курса, напэўна, дзе-то на сярэдзіне другога, можа быць, пачатак трэцяга, я зразумеў, што ўсё гэта, ну, асабліва па профільным, я зразумеў, што мне зусім не цікава. Потым я пачаў працаваць увогуле, ну, як бы в рэкламным агенцтве, піар-студіі, і я зразумеў, што это ўвогуле ўсё, і меня пачалі любіць эти выкладчыцы, тому што яны ведалі, дзе я працую, адкульсьці, я не ведаю, адкуль, таму мне там былі дзясяткі заўсёды, а па ўсім астатнім прадметам я зразумеў, што я магу вывозіць проста на тым, што я ўмею размаўляць нейк больш, ну, нейк лепш, чым астатні, плюс я тады ўжо на беларускай мове это рабіў, напэўна, ім таксама гэта іх вельмі прываблівала, таму там таксама ўжо вучоба скончылася. Ну, цікава. І ты просто, ты скончыў універсітэт? Не, я не скончыў. Я не скончыў. Боже, я з неадукаваным размаўляю. Мне засталося паўгады апошніх, тыпу, здаць дыплом і што там, ну, преддыпломная практыка там, напэўна, была, і здача дыплому, і ўсё. У цябе ёсць у планах завяршэння навучання ў якой-небудзь форме ў Польшчы? Слухай, насамрэч, я, калі пераехаў, я хацеў паступіць у ЕГУ, каб скончыць бакалаврыят, але зараз гэта ўжо немагчыма, таму што я просто не магу нават забраць дакументы з універсітэта з закона, які прынялі пра вось гэтыя ўсе пашпарты і дакументы. Цікава. А зараз яшчэ я пастыль падаецца, у Беларусі адмяняюць, таму там зусім будзе. Я не сачу, але я ведаю, што так, наконт дакументаў атэстатаў я ведаю, бо ў мяне ёсць малодшы брат, які зараз вучыцца ў школе і пакуль што не ведае, што рабіць са сваім жыццём далей, але... Можа ісці ў войска. Так, не, ну ён спартсмен, в прынцыпе, нармальна, пойдзе па спартыўнай частцы. А як у цябе насты? Я так разумею, што ты ўжо ў школе вызначылася з беларускай літаратурай і пайшла ў профільны універсітэт. Так же, як і ты... А чаму ты пайшла вот на журфак, а не, напрыклад, в універсітэт культуры? На філфак, а не на філфак. Ой, на філфак. Ну, таму што, ну, мне патрэбная была класічная філалагічная адукацыя. Філфак. Самая філфак БДУ максімальна класічная. Мы, класічныя філолагі, я думала ісці на журфак, але зразумела, што філфак лепшы, даруйце ўсе выпускнікі журфака, але нас заўжды вучылі, што добры філолаг можа стаць журналістам. Але добры журналіст не абавязкова можа стаць добрым філолагам. Ну, як бы гэта так вельмі абагульна. Зараз я наогул, ну, як бы я так не думаю, насамрэч, любы таленавіты чалавек можа стаць кім заўгодна, але сэнс у тым, што мне не хацелася працаваць менавіта ў журналістыцы, у мяне ніколі не было такіх памкненняў, пісаць нейкія артыкулы, не ведаю, асабліва у Беларусі, улічваючы ўсё гэта. І мяне цікавіла менавіта праца з тэкстамі, праца са словамі,
І таму я выбрала вось, ну, нам заўжды усе 5 гадоў навучання ў бакалаўрыяце нам гэта з такім гонарам паведамлялі выкладчыкі, што вы атрымліваеце класічную філалагічную адукацыю. Гэта нібыта нешта такое элітна-прэстыжнае, Ну, так. было б яно, калі б вы Высокае. гэта не атрымлівалі потым за гэта так мала грошай, але ну тым не менш, як быццам бы Элітарнае, вось гэта так, слово. элітарна, інтэлігентна, і вось гэта вось усё, гэта было так прям важна. Канешне ж, гэта было толькі ўспрыманне нашых выкладчыкаў. Я думаю, што студэнты нейкіх іншых факультэтаў філолагаў сур'ёз не ўспрымалі, асабліва там хлопцаў філолагаў. Але вось 5 гадоў я адвучылася ў бакалаўрыяце, год я адвучылася ў магістратуры, і яшчэ 3 гады я адвучылася ў аспірантуры, і такім чынам 9 гадоў майго жыцця амаль, як школа. Я прысвяціла філфаку і скончыла яго ў 20-м годзе, не абараніўшы кандыдацкую дысертацыю, таму што здарыўся 20-й год. А мне, конечно, сумна. Так у тебя хотя б дыплом не весці. Не, ну так ёсць, Нават ну, некалькі. у мяне нават кандыдацкая дысертацыя напісаная, як бы, але ну просто я яе не абараніла, я не хачу, мне не цікавая навука, я ніколі не пайшла ў аспірантуру магістратуры дзеля навукі. Калі, ну, цяпер можна прызнавацца... магістр, правильно я разумею? Я магістр філалагічных навук, але не кандыдат. То бок я скончыла аспірантуру, атрымала дыплом даследчыка, але не дыплом кандыдата. То бок, калі б ты скончыла на ангельскай мове, калі б да цябе трэба было звяртацца, то это прафесор. Так, я была прафесор PhD. Анастасія. Реально, вось калі ў мяне пыталіся, навошта табе ісці там вышэй магістратура, аспірантура, першы мой адказ быў дзеля стыпендый, таму што аспірантам плацілі неблагую стыпендыю. Яна на той момант была 1000 рублёў. Што такое 1000 рублёў? Это не кожны такую зарплату атрымлівае, а плюс я яшчэ працавала. І зараз так, ведаеш, няёмка пра гэта расказваць, але не, мне падабалася вучыцца, ну, то бок это не той выпадак, калі я пайшла так, дзеля грошай менавіта, але гэта было, ну, такім важным момантам. Другі момант, калі это я жартоўна адказваю, калі ў мяне пытаюцца, навошта ты паступіла ў аспірантуру, мне хацелася паўсюль, не ведаю, там у твітары, у соцсетках, дзесьці ў профілі пакінуць гэтыя 3 літаркі PhD. Просто, ну, чыста паприкольваць, так. Слухай, насамрэч, я зараз узгадала ще один момент, который мне падаецца важна сказаць, што вот я не зусім такой аболтус. Як вы маглі падумаць па гісторыям па школе, калі я пераводзіўся на другі курс, я уже пачаў атрымліваць зніжку на адукацыю, там была типа 20%, а на третий курс... ты на платным еще вучыўся? Так, нет, я на третий курс, на другі курс мне не атрымалася атрымаць зніжку, тому што у меня по беларускай літаратуры мне поставілі 5. У нас был вельмі смешны выкладчык, І дзе ты цяпер? Які рабіў вось так на экзамене, калі дзяўчынка нейка адказвала і казаў: мізінчык, што мы ёй паставім? Яго правяралі дактары. Ён казаў, што вы гарадскія, вы не ведаеце, што як малако адкуль бярэцца, думаць, што на сасне расце і так далей. Вось, потом я атрымліваў ўжо, падаецца, 40% зніжку, то бок я вучыўся сапраўды добра, і я вучыўся як бы. Ну, бач, у вас гэта, калі на платным вучыся, то вам давалі зніжку, а калі на бясплатным вучыся, то чым лепш вучыся, у залежнасці ад твайго сярэдняга бала, вышэй стыпендыя. Я атрымлівала ўвесь час максімальную стыпендыю. Это круто. А у меня пытанне, калі ты паступала на філфак, як бы, ці думала ты, кім ты будзеш працаваць? Ці ты думала, што я просто скончу універсітэт, а працаваць буду кім-небудзь? Ці ты хацела вось працаваць там філолагам, в сэнсе там, я не ведаю, там, я просто не ведаю, дзе працуюць філолагі там. У Макдональдсе. З дыпломам філолага вы можаце працаваць дзе заўгодна. У Макдональдсе, у таксі, у краме. Нашы настаўніцы ў школе жартавалі, што не ідзіце паступаць на ФМО, таму што самая вялікая працаўладкаванне з ФМО — это рынак Ждановіча. Ну, нормально. Яшчэ мой аднагрупнік казаў: няма другой дарогі, ідзі ў педагогі. Гэта класіка. Таму ён пайшоў вучыцца. Ну, насамрэч, я дакладна разумела, што я не буду паступаць на філалогію ў універсітэт Максіма Танка педагагічны, таму што я не хацела быць настаўніцай. Зразумела, калі ты ідзеш на філфак, на любое аддзяленне, першае і асноўнае, як бы кім ты можаш працаваць, гэта настаўнік, ну, можа быць, выкладчык. І калі я скончыла бакалаўрыят, у мяне ў дыпломе запісана, што я філолаг, выкладчык беларускай мовы і літаратуры
і таксама літаратурна-рэдакцыйны супрацоўнік. Рэч у тым, што з пэўнага курса у нас можна было выбраць спецыялізацыю. У нас была літаратурна-рэдакцыйная дзейнасць ці літаратурна-выдавецкая, штосьці такое. А другая была дзелавая камунікацыя. Дзелавая камунікацыя мяне абсалютна не цікавіла, бо дзе дзелавая камунікацыя, і таму я выбрала літаратурна-рэдакцыйную, і я ўяўляла заўжды, што нейкім чынам мая праца будзе звязаная з кніжкамі. Ну, неяк так, у прынцыпе, і атрымалася. Блін, насамрэч цікава, ты, напэўна, першы чалавек у маім жыцці, хто вось не проста там са школы хацеў кімсьці стаць, ну, вось прям вось так, ну, мэтаскіраван. Калі што, ў дзяцінстве я хацела стаць ветэрынарам або патолага-анатамам. Я ніколі не марыла стаць кімсьці літаратурным. Ну, в сэнсе там, ну, з 10 класа вось ты казала, ну, так, што... это уже са старэйшых класаў, так, але я ўсё роўно не пакідала мары стаць хірургам, патолага-анатамам, штосьці такое. І, канешне, не, ну, зараз я больш хачу стаць кухарам. Калі вырасту, я стану кухарам абавязкова. Хутка адкроецца кавярня, так разумею, якая будзе за кнігаўка. Так, абавязкова. Там будет много тебе прыгатаваная кнігаўка. Ну, але ты маеш на ўвазе, што як бы, ну, так, што... я вучылася на спецыяльнасці, як бы працую па спецыяльнасці. І што, ну, і што ўсё так склалася, таму што часцей за ўсё, ну, мне падаецца, 90% людзей, якія ведаюць, яны альбо скончылі універсітэт і працуюць зусім у іншай сферы, альбо яны як бы паступалі проста таму, што куды-небудзь паступіць, альбо ў іх як бы, ну, і я не ведаю нават вось зараз мне ў галаве трэба ўзгадаць людзей, які працуюць по свайму дыплому з універсітэту. Я не магу ўзгадаць такого чалавека. У мяне няма просто такого чалавека. Ну вось меня толькі ты вось. Ну у мяне такія ёсць, але ну іх сапраўды няшмат. І а ты вось просто так, ну, унікальны прыклад для мяне, як бы. Ведаеш, чаму я просто вельмі мэтанакіраваны чалавек. Галоўная справа, якой мне падабалася займацца ў дзяцінстве, гэта было чытанне кніг. І я мэтанакіравана ішла да таго, ну цяпер это падсвядома мэтанакіравана, ішла да таго, каб манетызаваць гэта і зрабіць гэта сваёй працай. І ведаеш, можа быць, кіравалася гэтым, што зрабіце ваша хобі, вашай працы, і тады вы не прапрацуеце ні дня. Ўсё гэта брахня, вы проста яшчэ хутчэй выгарыце. Блин, ну, часам гэта не проста, што так здарылася, што маё хобі і мая праца гэта ў прынцыпе адно і тое ж. Ну не адно і тое ж, зразумела, што на працы я выконваю нейкія іншыя рэчы, і збольшага я раблю штосьці іншае, не чытаю на працы. Ну чытаю нейкія рукапісы, калі вычытваю, рэдагую, карэктую, але ну у мяне ёсць іншыя нейкія абавязкі. Але тым не менш, ну я зрабіла хобі працай, і цяпер я пастаянна працую. Ну, это не працуе так, што вы зрабілі хобі сваёй працы, і вы цяпер бясконца адпачываеце. Не, вы бясконца працуеце. Блин, насамрэч я сказаў, што ты адзіны такі чалавек, але калі паглядзець па факце, то я як бы вучыўся на рэкламу маркетинг, так, я працую ў рэкламе маркетингу па сей дзень, просто што я не скончыў універсітэт, но у меня там... Ну, але ты ўсё роўна... Ну так, блин, я таксама унікальны, Потым высветліцца, што у нас такіх шмат. Ну так, можа быць, просто я неяк, можа, не аналізаваў, не думаў пра гэта глыбока, так прям не ведаю. А вось ты запытвала ў мяне пра... заканчэнне, вось ці хацеў бы я скончыць эту адукацыю, а у мяне пытанне, ну першае, ці хацела бы ты ўсё ж такі стаць PhD, а другое пытанне, як ты бачыш, можа быць, развіццё сябе ў гэтай сферы, ці бачыш ты яго і, можа быць, ты там думала пра штось там, не ведаю, сваё выдавецтва, імпрынт адкрыць? Не, я абсалютна не думаю пра тое... Ну, штосьці, можа быць, просто это першае, што ў галаву прыйшло, можа быць, там ёсць нейкія іншыя там сферы, якія... Я абсалютна не хачу абараняцца, мне гэта не цікава, я згубіла да гэтага цікавасці, як толькі я скончыла аспірантуру. Мне ніколі не была цікавая навука ў сэнсе, ну, ствараць яе. Я не той чалавек, які павінен ствараць навуку, тому што мне гэта не цікава, таму я абрала іншы шлях, я абрала шлях папулярызацыі літаратуры больш папсовымі даступнымі метадамі, таму што я разумею, што ў нас ёсць добрыя навукоўцы, якія пішуць сапраўды добрыя крытычныя літаратуразнаўчыя артыкулы, якія пішуць цікавыя кнігі, якія даследуюць літаратуру, але мне гэта было не цікава, і я не хацела гэтым займацца. Мне хацелася даносіць да людзей інфармацыю пра кнігі больш простым спосабам, просто таму, што беларуская літаратура яшчэ не настолькі шырока шырока распаўсюджаная, каб адразу грузіць людзей нейкай навуковасцю. Таму мне хацелася б проста максімальна папсовымі даступнымі спосабамі прыводзіць людзей у літаратуру.
і таму не. Адказваючы на вось, пытанне абараняцца, no God, please, А no. калі взяць адсюль нейкі карысны момант, што Алена Пятровіч, перакладчыца Гаррі Поттера, яна, падаецца, ну, як бы для таго, каб атрымаць правы на Гаррі Поттера, яна казала, што Янушкевіч дасылала пра тое, што яна мае PhD там нейкай літаратуры ці штосьці такое. Можа быць, не ведаю. Але, ну, І, ну, як бы гэта праваўладальнікам падгрунтоўвалася тым, што Так. нейкі адукаваны чалавек сапраўды будзе перакладаць анімакар з шэсціна, з шасцёркамі. 3 класы царкоўна-прыходскай школы. Вось так. Насамрэч, Тыпу, каб вось мець магчымасць перакладаць, ну, нейкі, можа быць, больш ну, мне пакуль не такі здаралася складаны. такіх сітуацый, што, ну, мне здаецца, што мне так, ну, я дастаткова адукаваная, мне падаецца, і не здаралася такіх сітуацый, што нейкім там праваўладальнікам гэта спатрэбілася, это, можа, з Гаррі Поттерам была нейкая такая асаблівая сітуацыя, але у мяне такіх пытанняў не было. Так і па сутнасці можна неяк прычапіцца да таго, што я ж на перакладчыка не вучылася, я вучылася на філолага. Вось, напрыклад, Сярожа Матырка, мой сябар-перакладчык, ён, як бы, ну, больш звязаны неяк з перакладамі, а я, напрыклад, не... Я просто пачала перакладаць, таму што я вывучыла мову, і ўсё. Вядома, што я там самаадукоўваюся, чытаю нейкія кніжкі, але яна таксама, наколькі я ведаю, она, ну, не перакладчыца. Так, не займалася перакладамі менавіта ва ўніверсітэце, у сэнсе, што не вучылася на перакладчыка. Таксама, калі я не памыляюся, Алена філолог. Мне падаецца, вельмі рэдка, ну, наогул не патрабуюць праваўладальнікі там прям жно PhD. Для таго, каб перакладаць, не трэба быць PhD. Скажу па сакрэце, наогул не абавязкова быць філолагам для таго, каб перакладаць. Слухай, я думаю, што это было больш звязана нават, ну, не з тым, што яны патрабавалі PhD, а больш каб, я думаю, ну, мне падаецца, што проста Янушкевіч хацеў вагі Янушкевіч часта жартуе, што типа вы нават не абарані, бо Янушкевіч — кандыдат гістарычных навук, і вось вы не абараніліся, то з вами нават няма пра што размаўляць. Калі ён паслухае наш падкаст, мы ўвогуле перастанем выдаваць мае кніжкі. Мы абодва проста будзем у чорным спісе ў Андрэя Мікалаевіча, але добра, што я не слухаю наш падкаст. Ой, добрачкі. Ну, а пра планы, вось, пра планы, там, сваё друкар, што там, сваё выдавецтва, кнігарня, не, мне это не цікава, я не кіраўнік, это ж трэба чымсьці такім займацца. Не, я люблю рабіць нейкую справу, вот мне сказалі, рабі тое, я раблю тое, я магу займацца нейкімі ўласнымі праектамі, але там, дзе я працую адна. Я не магу ў нейкім калектыве працаваць, якім мне трэба кіраваць. Мне нават часам чалавеку, якому я павінна растлумачыць, што трэба рабіць, мне супер складана гэта зрабіць. Хутчэй за ўсё менавіта таму я б не стала настаўніцай, бо мне гэта проста не цікава. А дзеці ж яны яшчэ дурныя. Ну, в сэнсе, што яны, ну, аб'ектыўна, ну, дзеці класныя, я люблю дзяцей, але мне вельмі цяжка было б даносіць інфармацыю да людзей, якім гэта не цікава. Я працавала ў музеі, і я неаднаразова... Я працавала з дзецьмі, я чытала лекцыі, я прыязджала да дзяцей у школы з лекцыямі па беларускай літаратуры, і я бачыла просто нуль зацікаўленасці. Гэта было не таму, што я там нешта нецікава ім расказвала, просто, ну, гэта такі ўзрост, калі ім проста пофіг. Ну, іх прыгналі в універсітэт нейкі для галачкі. Так. І, ну, былі дзеці, якія да мяне падыходзілі і потым дзякавалі. Я спадзяюся, што, можа быць, я там змяніла жыццё якому-небудзь з гэтых дзяцей, але, ну, гэта была іх ініцыятыва, ім гэта было цікава. Ну, вельмі цяжка зацікавіць таго, хто не спрабуе. Гэта як з псіхатэрапіяй. Вельмі цяжка вылечыць чалавека, які не хоча лячыцца. Ну, так, это правда. Трэба, каб было нешта... Ну, бо нейкі імпульс знутры. Каб прыйшло. Жаданне працаваць. Ну, я не ўмею прымусова гэта рабіць. Таму, я не хочу займацца нічым. Я такая ленівая, я абсолютно, я не хочу нічым сваім займацца. Такі разумны, але такі ленівы. Так, абсолютно. Слухай, добра, а в такім выпадку, калі мы кажам пра сённяшні дзень, і вось ты ўжо колькі скончыла таму універсітэт, атрымліваецца? Ну, у 15-м я скончыла. У 20-м, 16-м, 20-м, ну, у 20-м атрымліваецца. Ты сказала... Гэта юбілей у гэтым годзе. 5 гадоў. Сустрэча выпускнікоў павінна быць. Ніводнага разу не была на сустрэчы выпускнікоў. Вось, і хочацца паразмаўляць тады пра самаадукацыю. Што ты робіш? Ты вось, ну, як бы, я вось ця запытываў пра планы, як бы, твайго развіцця, і тут, як бы, нібыта была б добрая падводачка, калі б ты сказала, што ты хочаш стаць там не ведаю кім, і тады была перацекло. Мільянерам. Ты сказала бы, я хочу там стаць, не ведаю, галоўнай рэдактаркай Penguin Publishers, і тут і для этого раблю ABCDE.
Я просто куды хочу ты... стаць добрым спецыялістам у сваёй галіне і таму такі як бы кар'ерны рост магчымы, канешне ж там ад рэдактара выдавецтва да там галоўнага рэдактара, дырэктара, вось гэта ўсё ёсць нейкі кар'ерны рост, але я просто хачу быць добрым спецыялістам у сваёй справе. А для гэтага мне трэба, па-першае, рэгулярна працаваць, каб не ведаю не засыхала вось гэта так навыкі, каб не засыхалі ў галаве. А по-другое, мне як бы я самаўдасканальваюся, напрыклад, у вывучэнні мовы. Зразумела, што можна бясконца самаўдасканальвацца ў сваёй мове, з якой я ўласнай працую, але паколькі цяпер я яшчэ перакладаю, я працягваю там, бо як бы мне заўжды, калі пытаюцца там твой узровень валодання там англійскай і польскай, я заўжды кажу, што нізкі, тому што я сіндром самазванца працуе, і гэта той момант, калі добра, што ён працуе, бо ў мяне ёсць матывацыя рэгулярна чытаць на гэтых мовах, штосьці там глядзець, карацей, нейкія курсы павышэння кваліфікацыі, вось гэта ўсё магчымае, просто ўдасканальвацца ў гэтым. Таму што ты ж не можаш вывучыць мову ніколі да канца, немагчыма. То бок асноўная сфера, накірунак, якім ты сябе як бы развіваеш на сённяшні дзень, гэта, я так разумею, мовы, пераклады. Гэта мовы, так, гэта і родная мова, і перакладныя мовы, у сэнсе замежныя. Окей, тады мы давай скажам, можа быць, праз што ты гэта робіш? З дапамогай чаго ты гэта робіш? Пажартаваць, што гэта... Акрамя кніг? Хочацца пажартаваць, што гэта вывучэнне венгерскай на Дуалінга. Нет, просто зразумела, што тут самае галоўнае як бы удасканальванне сваёй мовы, то бок беларускай, і удасканальванне там ангельскай, і польскай там і іншых моў, з якіх патэнцыйна ты можаш перакладаць. Акрамя вось таго, што ты просто чытаеш, там вучыш этой мовы, штосьці яшчэ, можа быць, там курсы, лекцыі, кнігі, менторства, эти як бы сустрэчы, як это забыл... З носьбітамі. Нет, як это называется, там, где вот эти... Коучы, залы, спікер-клабы, збіраюцца, да, вось гэта... Ведаеш, я забыл імя чалавека, які вот збірае цэлыя залі, там, за $1000, і там кажа, Томі Робінсон, вось, і ён кажа, вы можете, встаньте, там, што... Встань і ідзі, так, кажа Нік Вуйчыч. Насамрэч, і калісьці, напрыклад, я была на курсах польскай мовы. Я скончыла курсы польскай мовы ад польскага інстытута, і далей уже толькі самаўдасканальванне. І я праходжу нейкія курсы платныя, бясплатныя, онлайн. Я не ведаю, што я раблю. Спажыванне кантэнту. Асноўнае, што я раблю, гэта спажыванне разнастайнага кантэнту ў плане чытання кніг, слухання падкастаў, музыкі, перадач, глядзіш фільмы, але пры гэтым глядзіш яшчэ нейкі адукацыйны контент, якія-небудзь блогі на Ютубе, купляеш якія-небудзь курсы лекцый па пэўнай тэме. То бок, вось гэта ўсё ж, самы базавы набор, тут складана, не ведаю, вынайсці ровар у гэтым выпадку. Ты просто бясконца спажываеш нейкі контент на гэтую тэму. Просто ты так кажаш, і як бы з аднаго боку, падаецца, што сапраўды так, і як бы самы просты шлях як бы это спажыванне контента, а з іншага боку я вось перакладываю на сябе, напрыклад, і я зразумеў, можна падзяліць на два блока, на рэкламу, маркетинг і пісьменніцтва, таму што, напрыклад, я зразумеў, што ўсе магчымыя курсы і вось гэты коучы, ўсё вось гэтая ерунда, для пісьменніцтва. Не, для рэкламы маркетинга это абсолютная шляпа. Людзі прадаюць паветра. Просто насамрэч. Таму што гэта ж такая нестабільная штука. То бок мова гэта, мова гэта жывы арганізм, які развіваецца і бла-бла-бла, але мова гэта пэўная структура, у якой ёсць набор правілаў, набор лексічны нейкі там слоўнікавы запас, вось гэта ўсё. І гэта як быццам бы ёсць структура, паводле якой ты можаш займацца вывучэннем гэтага. А як быццам бы рэклама і маркетинг гэта штосьці такое расплывістае. Гэта супер расплывістае і абстрактнае, і людзі часцей за ўсё прадаюць нейкі... Незаецца канкрэтныя кейсы, досвед. Вось. А насамрэч, калі так падумаць, то тое, што спрацавала ў адных, увогуле не факт, што спрацуюць у іншых, і я як бы спрабаваў, калі там пачынаў там працаваць у рэкламе маркетингу, глядзець нейкія платныя, бясплатныя курсы, але я даволі хутка чытаць кніжкі сялякі вось гэтыя разумныя нібыта. Я чытала кніжкі пра рэкламу таксама, кніжкі этого Огілві. Вось так, канешне. І даволі хутка ты разумееш, што гэта альбо вада вадой, альбо гэта не тое, што не працуе. Добра як бы гэта прачытаць для нейкай агульнай адукацыі і зразумець,
як бы каб не ствараць ровар на нова, як бы магчыма гэта трэба ведаць, але тое, што вось сёння 90%, мне падаецца, всех гэтых курсаў, інтэнсіваў па рэкламе і маркетингу, это просто, ну, реально выкінутыя грошы в никуда. Ну, реально, это... Ну, я разумею, что самое простое, тут, зноў ж таки, это самоудосканальванне, это назіранне за светом, тое, што адбываецца там на канкрэтным рынку, што робяць там розныя бренды, што робяць розныя кампаніі дзеля таго, каб прасунуць свае тавары, і праз гэта менавіта ты можаш штосьці взяць у іх, взяць там, тут, скласці гэта, і атрымаецца нешта. А калі казаць пра пісьменства, у меня тут, зноў ж таки, нейкі дрэнны, магчыма, досвед, а магчыма, я нейкі не такі, таму што у меня, як бы, можна назваць як бы кнігі, одну кніжку, якую я прачытала, это Стівена Кінга «Як пісаць кнігі», якая, ну, мне мала чаго дала, акрамя таго, што трэба пісаць. Так, тым і сакрэт. Я прачытала больш, чым адну кнігу пра пісьменніцтва, і гэта парада, якая паўтараецца з кнігі ў кнігу ад аўтара да аўтара. Для таго, каб навучыцца пісаць, трэба пісаць. Праблема ў тым, што я ведаў як бы гэты факт, што трэба чытаць і пісаць. Пісаць і чытаць. Вось. Другі досвед, які ў мяне быў, это школа маладога пісьменніка, якая ёсць, і я не магу сказаць, што яна мне сапраўды шмат чаго дала, таму што, мне падаецца, мы там мала пісалі, у прынцыпе, і там нейк быў больш фокус на паэзію, чым на прозу. І таму як бы я не зусім разумеў, як бы там былі заняткі пра паэзію, і я сидзеў і слухаў, як спадар Ха распавядае пра вершыні, ці іншы нейкі спадарні распавядаюць пра, ну, там, верлібры. Это я ведаю слова, я просто стаміўся, магчыма. Ну, як бы я не разумеў, як мне прыкласці гэтыя веды. Там былі карысныя веды. Марына Козловская давала, як бы, курс, скажем так, по класічнай літаратуры беларускай. Марына крутая выкладчыца. І кожны раз мы як бы праходзілі, ну, кожную лекцыю мы там чыталі штосьці, і яна распавядала як бы кантэкст, і пра што гэтая кніга, і ўвогуле, што мы там зразумелі, спачатку мы пачыналі з гэта, і гэта было цікава. Всё астатняе, яшчэ мне падабаўся адзін выкладчык, я просто не ведаю, можна яго назваць ці не. Мы запікаем імя, просто я не ведаю, можна яго назваць ці не. І мне ён спадабаўся, тому што на самым першым як бы сустрэчы сказаў, што я не смогу вас навучыць пісаць, як бы, ну, тому што вы ўжо навучылись пісаць літары, далей вы як бы самі, я магу просто даваць, дзеліцца з вамі нейкім досведам. І мы вось нейкі з ним пісалі. Там яшчэ быў, таксама не ведаю, можна яго назваць, які у нас, яго был профіль больш на прозу менавіта, але мы зноў ж такі, мы даволі мала пісалі. Як бы мы напісалі там 23 апавяданні. Ну, як быццам бы нібыта вы вот вам базу даюць, а потым пісаць ужо вы самі павінны. Я не ведаю проста, як функцыянуе школа маладога пісьменніка. І мне вось як бы, я не магу сказаць, што мне шмат чагосьці дала, таму што, ну, мне падаецца, што трэба, ну, зноў ж такі, каб пісаць, трэба пісаць. Ну, але ж вы, ну, не будзеце прыходзіць на заняткі школы і проста пісаць. Не, так, ну, можна... Тэарэтычная частка мне была. Ну, як бы, тое, што было, это было вам давалі заданне нейкае напісаць штосьці, і потом разбіралі. Але вось такіх фарматаў было мала. Ну, тады ладно. Вось, ну, адзінае, што, может быть, было прыемна, то, што пад канец там пачаліся сустрэчы з аўтаркамі, і там былі, типа, розныя, з кім можна было паразмаўляць, задаць нейкія пытанні, штосьці распавядалі. Там было штосьці цікавае. Бо ведаеш, у мяне ёсць такая зайздрасць да студэнтаў. Часта, калі глядзіш вось нейкі там амерыканскія фільмы. Так, амерыканскія фільмы, дзе яны там ва універсітэце вывучаюць якраз такі якую-нибудь класічную філалогію, і яны, там, у іх ёсць курс па пісьменніцтве, яны пішуць апавяданні, збіраюцца, сядзяць усё аўдыторыю, кружочак, і чытаюць, абмяркоўваюць творы. І гэта настолькі для мяне утапічна заўжды глядзелася. Я не ведаю, ці сапраўды ў іх там так, але мне хацелася, каб у нас было так. Я б таксама такое хацеў. Так бы, можа быць, у мяне, ведаеш, і праявіліся пісьменніцкія амбіцыі, якіх у мяне цяпер няма. Ну, вось сапраўды. То есть я калі ішоў, я думаў, што мы будзем сапраўды шмат пісаць, а атрымал як бы не зусім тое, што як бы чакаў. Шмат пішы сам. Вось, таму як бы я просто пісаў сам. Может быть, у меня еще такое дрэнное ставление до школы, потому что мне сказали, что я не умею писать, что все, что я пишу, не варта нічога. Может быть, за гэтага у мяне такое стаўленне, да я не ведаю. Але ці не падаецца табе, што тады атрымліваецца ў літаратуры, так жа, як і ў рэкламе і ў маркетынгу, што так, ну, нельга гэтаму навучыць, і што ўсе курсы пра гэта, ў прынцыпе, фігня, таму што ты не можаш ты не можаш паўтарыць тое, што зрабіў іншы аўтар, каб у цябе атрымалася таксама паспяхова. Ты ніколі не адгадаеш, якая кніга стрэльне, а якая не. Слухай, вось тое, што мне дапамагло, напрыклад, у пісьменніцтве, я вось да школы, яшчэ будучы ў Менску, знайшоў нейкі жанчыну з Расіі, яна была галоўнай рэдактаркай нейкага
выдавецтва, ці я не памятаю, можа, не галоўны рэдактар, карацей, кімсьці яна працавала ў выдавецтве, і яна час ад часу выкладала нейкія ролікі на Ютубе, дзе яна распавядала там пра героя, пра то, як пачынаць кнігу, там што нелі, там то сё 5-10, нейкі практычныя веды яна давала, і яна давала іх у кароткі там відос типа 7-10-15 хвілін максімум доўжыўся. І вось адтуль, напрыклад, я шмат чаго для сябе падкрэсліў, ну, нейкія такія дробязі, элементарна там тавталогію, ну, как-то збегаць, штампы нейкія. Ну, это все, чаму вучаць літаратурных рэдактараў. Ну, вось, можа быць, типа, ну, то есть я да гэтага не ведаў вось такіх рэчаў, альбо яна казала, типа, што трэба пачынаць кнігу адразу з дзейства, таму што сёння не трэба пісаць, як пісалі там у мінулым стагоддзі, калі там 10 старонак апісваецца. Як та Рабіна свяла гэтае лета Ганна. Дзякуй, Наста, што працытавала. Вось, ну, вось гэта все сёння не працуе, і таму, як бы, ну, я это таксама у мяне недзе адклалась, і вось у меня пайшло. Адказваючы на твоё пытанне, што штосьці стрэльне, штосьці не, мне падаецца, што ёсць нейкія тэарэтычныя івенты, элементарна, ну, просто я вось ведаю, што ёсць пісьменніцы, якія працуюць такім не ведаю, структурным, калі там так, распісваюць сюжэт, распісваюць там картачкі героя, вось гэта то, што та жанчына таксама распавядала, распісваюць там паглавнікі ёсць, называецца, калі ты распісваеш прям кожную главу, што ты там в кожнай главе, што адбываецца. Я один раз паспрабаваў такое зрабіць, і я зразумеў, што мне просто не хочацца ўжо кніжку пісаць, таму што я ўжо ведаю, што чым скончыцца гэтая кніга, я ўжо ведаю ўсё, і я такой... выпуску пра кнігавыданне можете паслухаць. Так. Я такой, ну, мне такой фармат мне не падыходзіць, але прынамсі вось в этой школе маладого пісьменніка можна было расказаць іншым людзям, может быть, яны не ведалі. Таму што ты не пішаш літаратуру фэнтэзі, напрыклад, фантастычныя жанры з вялікай колькасцю персанажаў, дзе ўсё ж такі, каб не заблытацца, хто каму муж, сын, брат, трэба, ну, пажадана такую схему рабіць. Ну, так. Ну, вось, ну, а зноў ж такі, магчыма, вось на гэтым курсе у нас былі людзі, якія хацелі б называць фэнтэзі альбо дэтэктыў, а ім не распавялі пра картачкі герояў. Ну, то бок... Пра паглавнік не распавялі, напрыклад. Водгукі на Google Maps не распавялі пра картачкі герояў і пра паглавнікі. Паглавнік слова такое, як частка нейкай, не ведаю, як быццам бы на кані, можа быць, нешта такое, паглавнік. Вось. Ну, тыпу, ну, я ўспрымаю у любым выпадку кожны досвед, я ўспрымаю як досвед, тыпу, што добра, што гэта было ў маім жыцці. Ну, так. Вось. На твоё пытанне пра тое, што штосьці атрымае, ну, як бы ты ніколі не ведаеш, якая кніга атрымаецца, якая не. Ну, напэўна, так, як бы, ну, ты не можаш ведаць, ну, сапраўды, як ты можаш ведаць, якая кніга добра пойдзе, якая не, просто таму што ты можаш дапамагчы гэтай кнізе, зноў ж такі, там, всякімі рознымі рэкламнымі сродкамі, і не толькі рэкламнымі сродкамі, як мне падаецца, рознымі сродкамі просто. Але ці будзе гэта кніга адгукацца, ці яна не будзе адгукацца, гэта як бы толькі з часам можна паглядзець, калі кніга выйшла. Ну, як у нас у кнігавыданні, ты часам не заўжды можаш адгадаць, а чаму не прадаецца тая ці іншая кніга. Здаецца, мы выдалі кнігу. Добрае выданне, добрая вокладка, то бок візуальны складнік нейкі захаваны, якасны тэкст, сапраўды гэта не графаманія, а людзі не купляюць. Ты кажаш пра канкрэтную кніжку? Не, я просто, это вось нейкі такі абстрактны вобраз, тому што, ну, часам такія кнігі сустракаюцца, я разумею, што вось я яе прачытала, яна ж цудоўная, ну, неяк не ідзе. Ну, бывае такое. Это, ну, шмат розных фактараў і абсалютна ніколі не адгадаеш. Таксама, думаю, складана навучыць выбіраць правільныя кніжкі для выдання, як і складана навучыць таму, як пісаць гэтыя правільныя кніжкі для выдання. Да мне падаецца, што ў гэтым-то і як бы цымус, тым, што няма нейкага адзінага правільнага шляху. Ну, інакш бы ўсе рабілі, гэта было надта проста. Так, альбо все б рабілі адным гэтым шляхам, шлі і... Таму што у мяне ў працы ўсё проста. У мяне ёсць правілы беларускай арфаграфіі і пунктуацыі, якімі я кіруюся. Ну, больш творчая такая мастацкая справа, праца — гэта рэдагаванне, але карэктура — гэта супер такая механічна шаблонная, можна нават сказаць, праца, то бок ты просто павінен ведаць правілы і выправіць тэкст згодна з правіламі. Тут складана штосьці рабіць, там налева-направа адыходзіць, але, ну, вось з рэдактурамі сапраўды гэта ўжо больш творча, ўжо бліжэй да пісьменніцтва. Ну і творчасць ёсць у перакладах. Абсалютна, так. Это вот, напэўна, з таго, што ты займаешся, самае
самае творчае, Творчае, так, тому тому што што- часам трэба штосьці придумваць, дадумваць. У тебя прям все складнікі закранаюцца і як это і руцінная праца і Так, творчая праца, абсалютна. не жыццё, а Класна, казка. што можна пераключацца паміж такімі справамі, бо калі ты займаешся толькі творчай або толькі руціннай, гэта часам даволі складана бывае. Я хочу перайсці да нашых крінж-гісторый. Мая крінж-гісторыя пачалася, мне падаецца, 2 гады таму. Яна звязана з маёй класнай кіраўніцай. Яна была настаўніцай гісторыі, як бы як это агульнай сусветнай гісторыі, гісторыі Беларусі і грамадствазнаўства. І у школе яна была вельмі прыемнай жанчынай. У меня былі з ёй тут трэба сказаць, што у меня класных было штук 5 з 5 па 11 клас, тому што яны все былі ангельскую мову выкладалі, яны там, як звычайна, праз год-полтара сыходзілі ў дэкрэт. У нас было, што за 1 год 2 пачалі з адной, скончылі з другой. І падаецца, у 9 клас, калі мы ішлі, нам далі яе, і яна як уже даволі сталая жанчына, і нас уже з 9 вось давела нас, так бы мовіць. І у мяне былі з ёй вельмі добрыя адносіны, тыпу я любіў гісторыю, таму як бы я быў любімчыкам, можна сказаць, таму што мы з ёй маглі проста так паразмаўляць пасля урокаў пра штосьці, на нейкія агульныя рэчы. Яна мне навучыла, так нейк фармавала мой светапогляд увогуле на свет, паказваючы на нейкія рэчы. Мы маглі там абмеркаваць нейкія апошнія навіны, там звязаны, умоўна кажучы, на той момант з палітыкай. Там больш... Потым навіна ва ўсіх навінах пра тое, што там настаўніца замручила мальчика. Не, у нас такога не было. У нас была любоў, але без платанічная. Да, без платанічных нейкіх. Мы сапраўды, мне падаецца, добра сябравалі. І я выпусціўся падчас, як бы яна не раз сказала, што там, калі ў 11 класе трэба было распавядаць пра уже сучасны перыяд нашай гісторыі, яна казала, што я буду распавядаць вам пра гэтага Усатава, калі я яго недалюбліваю і так далей. Яна распавядала такія гісторыі, типу, пра Савецкі Саюз, тыпу, што як я магла лічыць, што Савецкі Саюз гэта добра, калі шмоткі, тэхніка, все вось гэта все лепшае было ў Германіі і там у іншых краінах, як я магла, а у нас нічога добрага не рабілі. Нормальна, такія вельмі прагрэсіўныя, вельмі... падрыўныя думкі. Сапраўды, і яна як бы, была такая... Яна казала, што я не буду ступаць нейкую Белую Русь, таму што яна казала, што настаўнік павінен быць апалітычным, і все вось гэтая вось, і яна не любіла хадзіць на все гэтыя дзяржаўныя мерапрыемствы, яна заўсёды так, як бы, толькі калі ўжо яе там прымусяць, то яна як бы уже там зробіць штосьці. В БРСМ на нас не прымушала вступаць, тыпу, карацей. Было вельмі так. І літаральна, можа быць, 2 гады таму я сустрэўся з дзяўчынай з паралелі, якой моя класная, она не яе класная, недзе ноччу пачала пісаць, тыпу, што заменім імя, імя заменім рэдакцыя, ведаеш? Маша, типа, што ты, як ты там спілась уже, наверное, вообще. Кстати, настаўніца пісала сваёй былой вучаніцы ноччу, да. Маша, што ты там спілась уже? Да, типа, што там, типа, короче, какую-то вот такую... Жарты, калі былы хлопец піша табе ноччу «Привет», піш? Сапраўды, это была просто ахінея нейкая, она там што-то паспрабавала перепісвацца, і она сказала, што калі б я была на месцы кіраўніка дзяржавы, скажу так, я б вообще стреляла по ним, типа, просто какие-то вот такие вбросы. І я пасля гэтага... Кукухай там паехала? Сапраўды. Яна любіла выпіваць. І... Я, сустрэўшись со своей этой однопоточницей, как это сказать, не ведаю, с дзяўчынай з паралелі, она мне распавяла всю гэтую гісторыю, і я вырашыў напісаць сваёй класнай кіраўніцы пра тое, што мне вельмі шкада, што вы як бы чалавек, ведаючы гісторыю, але Что ты за змахар за справядлівасць? Што мы вырашыў ёй напісаць? Мне было шкада, таму што это сапраўды быў даволі блізкі чалавек, які шмат чаго мне, як бы, у нас былі добрыя адносіны, мне сапраўды было шкада. Добра, разумею. Я напісала, што мне шкада, што вось што гісторыя адбываецца, мы глядзім на яе з іншых бакоў, абсолютна нейтральны тэкст насамрэч. Я напісаў і забыў увогуле. Калі гэта было, калі ты напісаў? Ой, гэта было... Так, я пераехаў, напэўна, 23-й год это быў. Недзе пачатак восені, мне падаецца, ці канец лета.
Я забыл. Ну, это все в ВК, як бы я туды заходжу, рэальна, калі мне трэба знайсці фотку мяне з чырвонымі валасамі, альбо Что ты штосьці, не можешь захаваць на штосьці я не магу захаваць рэальна на кампутары, или не магу знайсці ў фотаздымках. Вось. І я і напісаў, забыл. І вось чарговы раз мне там, напэўна, пад канец 23-го года мне спатрэбілась штосьці в ВК зноў. Я туды зайшоў і пабачыў просто нейкі выбух з абразамі, з тым, што ты вообще там малакасос, чаго ты дабіўся ў гэтым жыцці, там все вось гэтае вось. Я такой, што, ну, типа, я як бы просто напісаў даволі нейтральнае паведамленне. Вось. І потым у нас нейк дыскусія разгортвалась там, ну, я раз на 2 месяцы зайду і бачу там колькасць паведамленняў, которые напісаны в розныя дні, разумееш, там нейкімі абрывістымі фразамі просто, і я як бы адказваў, спрабаваў штосьці данесці, і, падаецца, у мінулым годзе, недзе ў лютым, яна мяне заблакавала. Потому что я ей скинул розныя фотаздымачкі, разгорнута выказал сваю пазіцыю, сказал, што мне вельмі шкада, што мы глядзім на пазіцыю. І все, я забыў пра гэта. Ну, яна мяне заблакавала, і все. Ну, і ВК, як бы, перыядычна, можаце, захадзіў, но там не з'яўлялася это паведамленне, што там ёсць. Недавно я зноў захожу в это ВК і бачу, што меня походу разблакавалі ці што. Сумна стала ей. Напэўна. І я там бачу паведамленне. Это то, што ты мне скидывала апошняе. Так, паведамленне, якое я, ну, реально, вот просто з ніадкуль, просто я спрабаваў зразумець, чаму менавіта ў гэты дзень, але ў мяне не было, як бы... Трэба паглядзець, там фазы месяца, можа абвастрэнні. Можа быць, это абвастрэнні. І паведамленне гучало так. Наигрался, пытальник, к маме-папе прибежал, секунды не сомневалась. Я як бы такой, што да чаго, тыпу... Ну, я падазраю, што ў чалавека ёсць нейкія праблемкі з галоўкай, галоўка-бубо, як казалі ў дзяцінстве. Вось реально, ну, улічваючы той факт, што яна ўжо ў школе любіла выпіць, скажем так, не то, што яна прыходзіла там п'яная на ўрокі, але все ведалі пра гэта. Якога яна ўзросту? Колькі? Мне падаецца, што за 60. Ну, то ўжо як бы і не маладая. Ну так, яна не дзевачка, мне падаецца, дакладна. І зноў ж такі мы вось пачалі з ёй штосьці перепісвацца, і самае... Ты перепісваешься? Ну, я просто заблокавала бы забыла. Нет, у меня тут открылся такой пісьменніцкая зацікаўленасць. Ведаеш, картку персонажа мне трэба было скласці. Калі-небудзь просто напішаш гэта ў кнізе. Вось, я реально, ну, мне просто такой зацікаўленасць з'явілась. Это антропалагічнае даследаванне. Вось, антропалогія ў чыстым відзе. Я ей что-то пишу, распавядаю нейк пра сваё жыццё, а яна вычэпвае нейкія два спалучэння слова і адказвае толькі на іх. І просто вот эта перепіска, яна доўжыцца, і я ей па некалькі разоў кажу пра штосьці, а яна просто, ну, то есть яна не чует, не бачит. Недавно яна заўважыла, что я ей скинул, типа, калі, ну, она что написала, Макар, ты там вообще никто, звать тебя никак, там штосьці, там сидишь, там бомжуешь в этой Европе, штосьці такое, вяртайся домой, тебя тут ничего не будет, всякая некая чухня. Я такой вырашыў, напишу, типа, ну, что я там працую там-то, что у меня все добро, что там вот книжки... Может, это товарищ майора, не наставник? Нет, я написал, вот, что вот книжки пишу, типа, то всё 5-10, скинул книжечки свои, кажу, типа, можете почитать, вот, можете такие видосики со мной поглядеть, коли вам цікаво. Тут снова на меня вылилось, что книжки пишешь, не смеши меня, что ты чухню какую-то с посыл... Она вот это ведает, что нельзя переходить по спосылкам, какие тебе досылаются, ну что-то вот это, что ты с посылками меня закидываешь, думаешь меня подмануть, что есть то демо-сюдемо. Короче, история скончилась, мне падаецца, учора, калі я написал літаральна карацей, я жадаю вам всего наилепшего, хай у вас все будет добро, хай вы будете здоровыми и так далее. Она написала, разумеешь, просто, калі б яна скончила, я б таксама скончил, я, ну, типа, а она протягивает, то есть я уже все кажу, карацей, ну, як бы скончил, она пишет, я тебе таксама таго всего ждаю, только чухню не неси, какое опошнее поколение, у меня тут 1500 детей каждый год приходит в нашу школу, тут у нас то все 5-10, я просто, ну, вот у меня есть это вот, хочется зразумець чалавека, зноў ж такі просто вот это антропалагічнае даследаванне. Ты блізка ўспрымаеш, так? Вось, а з іншага боку, разумееш, у меня просто няма сіл,
і меня просто Яна просто паехаўшы. і я разумею, што ў трэба меня было спыняць дзесь. Ну гэта як размаўляць з вар'ятам. Ведаеш, ты едзеш у транспарце, які-небудзь заходзіць там валацуга алкаш і пачынае табе штосьці расказваць, ты яму адказваеш і ўсё. І гэта можа быць бясконца, бо ён ужо не ў гэтым свеце, на іншай планеце. Ну так, вот Ментальна. напэўна, ну то есть калі Я падазраю, што яна просто або сапраўды выпівае, або хутчэй за ўсё гэта нейкія ментальныя ну тут еще важно, что она заўсёды пишет ночью. Типу, это обострение, альбо она реально прибухивает, и просто потом вот у нее надыходзіць творчая плынь напісаць. Конечно, цяпер шмат цярпення, я б не ведаю. Ну, я б нават не адказвала на такое. Я, звычайна, мне вельмі цяжка даецца камунікацыя з людзьмі, любая. І таму, калі можна камусьці лішні раз не пісаць, то я не буду лішні раз пісаць. Так ну, что... тут реально, напэўна, спрацавал два фактора. То, что это был довольно близкий человек, с якому я доверял, так, а другое, это вот, зноў ж таки, вот это антропологічнае даследаванне. У меня перыядычна ў размовах з людзьмі, любымі, то есть в компании нейкіх людзей, у меня включается зразумець человека, я пачинаю задавать шмат пытанняў, просто каб человек отказывал, себя некомфортно адчувал в этой ситуации, просто чтобы, ну, зноў ж таки, потым как-то это откладывается, я потом, калі, напрыклад, пишу, я перыядычна как-то на самого узгадываецца, что можно такую фразочку ставить, что-то такое. Все пісьменнікі назіраюць за людзьмі. Назираем за людьми, так. У тебя, Настя, есть? Ну, я нават, слухай, не нават не блізка. Я разумею, что тут подобраться складана до этой Эвереста, але, может быть, хотя бы Джамалунку. Абсолютно ніякіх кринжовых гісторый. Я памятаю, ведаеш, была гісторыя са школы, калі мы раптам з аднакласніцай вырашылі, што у аднакласнікаў за тое, што ён заходзіць у клас, трэба збіраць грошы. Мы сталі на ўваходзе ў клас, і проста ўваход каштаваў туды 10 беларускіх рублёў. Гэта такія, которые былі маленькія, фіолетавенькія, здаецца. І потым, калі настаўніца пра гэта даведалася, яна нас прымусіла ўсе гэтыя грошы вярнуць. Вось так я і не стала мільянерам, канешне. Гэта была такая кринжовая гісторыя. Была, ну, не кринжовая, а гісторыя пра тое, што я пісала вершы з дзяцінства, і я напісала аднойчы верш для такой насцен газеты пра Новы год. І гэта быў сапраўды прыгожы верш, я сама яго напісала, а мне не паверыла настаўніца, што я яго напісала сама, і яна была ўпэўнена, што я аднекуль спісала, бо я не магла так добра напісаць. А гэта былі часы, калі нельга было загугліць, і, ну, просто яна адмовілася ставіць яго ў газету, таму што яна была ўпэўненая, што я яго не сама придумала. Пры гэтым, ну, і мне нават было шкада, не ведаю, саромілася ці што, паскардзіцца бацькам, якія прыйшлі і прынеслі б усе тыя спісаныя кучы сшыткаў з маімі вершамі, каб даказаць, што гэта сапраўды я. Але тады это было балюча, маё самалюбства было закранутае. І, ну, это быў даволі нейкі малы клас, то бок да 4-го, мне здаецца. Насамрэч, просто вось праз гэта, мне падаецца, і вось гэта вся сістэма адукацыі просто забівае любое жаданне штосьці тварыць, ствараць, самавыражацца, таму што калі ў маёй школе, напрыклад, збольшага всем было ўсё роўна, у чым ты ходзіш у эту школу, самае галоўнае, это, напэўна, сёння это называецца, як это модна, ну, калі... Школьная форма? Не, як называется стыль вопратцы, калі casual. Casual. Ну, типу, мы ходили реально кто як, типу, неважно, там джинсы, ну, на джинсы глядзелі коса, а на чорных джинсы уже глядзелі нормально, напрыклад. Там, ну, кашулю напранула, і уже добра. А яшчэ да нас ставілись, типу, мастакі, яны адбітыя, таму як бы як хочуць, так як і ходзяць. Не, у нас была школьная форма, сур'ёзна, у нас на ўваходзе правяралі і записывалі ў дзённік, внешні вид не соответствует требованиям гімназіі, калі ты быў не ў гэтым. У мяне былі чорныя штаны, але гэта былі не вось такія вось брюкі, ведаеш, са стрэлачкамі. У мяне былі просто чорныя, ну, такія скіні, звычайныя штаны, але яны не былі джинсамі, это былі просто чорныя скіні штаны. Это не падыходзіць. Я реально згадаю, мы ходили хто ў чым, типу, самага casual стыл, это вось было наше ўсё. Я ўсе гады навучання спрабавала зразумець, як школьная форма ўплывае на то, як я вучуся, дагэтуль не разумею. Ясна, што нельга прыходзіць там у празрыстых майках у сетачку, там, але ну што за глупства, нельга хадзіць у джинсах. Ну, это сапраўды, і вось мне падаецца, што і праз вопратку, і праз вот это то, што не фарбуе валасы там у чырвоны, фіолетавы, зелёны. Не, валасы это ўжо нібыта больш так... Не, тут я пафарбаваў валасы, напрыклад, у 11 класе на 1 верасня. Я офігела, калі пабачыла фото. А дзе ты пабачыла? Ты показываў. Ага, окей. Показываў фото з чырвонымі валасамі. Зелёным я быў на 1 верасня, чырвонымі валасамі я прыйшоў на другую. Уже тады было вот это вот чырвона-зелёнае. Хотел быть долучным до гэтага, а не брали. Вось.
і ну як бы на гэта глядзелі так крыва-коса типа першыя пару тыдняў. Ну мне я павінен быў чытаць верш на 1 верасня, но мне сказалі не будзеш чытаць верш. Ну Всё? і Всё і все, пакаранне. як бы это все пакаранне. З чырвонымі валасамі калі я прыйшоў, ну як бы першы тыдзень глядзелі типа что ты тут выдумала, і то может быть пару настаўніц, все потым все это сышло на нет, і всем было все равно, як там што хоць. Ну может быть тому что это такая школа была. Сёння калі я читаю все гэтыя навіны про то, як там все школы в школьной форме, все там прилежные, все там пристойные, аккуратненькие, все это все. Робіць гэта КНДР трошки. Мне реально страшно становится, потому что, ну, и на твоим прикладе то, что с вершем, это реально просто забивая все вот это жадание туда ходить. Я потым трошки пішаць праз пару класаў, калі ўжо была больш сур'ёзная, у нас быў конкурс да 9 траўня, трэба было напісаць гераічна-патрыятычны верш, што я зрабіла. Это пропаганда нацизма зараз пачнецца. Ёсць такі расійскі гурт «Калаврат» называецца. Нікому не рэкамендую. І ў іх ёсць песня, якая называецца «Герои РОА», рускай асвабадзітельнай арміі. І ну гэта ну такі неонацыстскі трек, вельмі такі тэматычны, і я просто але ў яго быў вельмі паэтычны тэкст, які можна было змяніць і выкарыстаць для чагосьці светлага. І я просто ўзяла песню «Герои РОА», выдрала там самы пачатак першага куплета і перарабіла ў верш. І зрабіла гэта вершам пра 9. Так, ён там удзельнічаў у конкурсе, але я не памятаю, што там было далей, але ты, ну, тым не менш, вось, у конкурсе з вершам я паўдзельнічала. Але гэта, ну, гэта, як той казаў, моя барацьба. Па ўсіх сэнсах. Блин, ты рассказала... Не то, што я цікавілася ідэямі нацызма, не нацызма, просто, ну, вось, гэта, не ведаю, такі юнацкі максімалізм, магчыма. Не, ну, это супраціўна, сам рэч, круто зроблена, і мне падаецца, што прям якасна ты зрабіла. Так, це была шматхадовачка праз некалькі гадоў. Просто, ну, я вырасла ў раёне, дзе серабранцы, дзе былі скінхеды, і як бы вось гэтая вся нацысцкая, неанацысцкая культура, яна была, на жаль, навокал побач, таму, на жаль, я ведала гэтыя рэчы. І гэта не то, каб мне падабалася, ў прынцыпе, не падабалася, але, ну, просто я ведала, што гэта такое. Мне было адкуль браць фактуру, матэрыял. Ты просто сказала конкурс, я хочу, напэўна, расказаць апошнюю гісторыю, звязаную са школай, мы перайдзем да цікавостак. У нас як мастакі, і там перыядычна праводзіліся нейкія конкурсы да нейкіх важных дзён, ці просто нейкіх святаў, ці вось на пачатку кожнай весны был такі конкурс мартаўскіх катов, ён назывался. І все малявалі катов розных. Есть у мяне адна сяброўка, у якой дачка малюе выключна катоў. Просто фаза даўжынёй некалькі гадоў яна малюе толькі катоў. Ну, есть людзі, якія каней малююць, толькі каней пейзаж, окей, типа тут неважно. І мы малявалі вось гэтых катоў, і потым яны все выставлялись на 3-м паверсе, і шло галасаванне, все могли проголосовать, і найлепшаму, хто перамагаў, падтрымліваў там торт ці штосьці такое сімвалічнае. Нормально, солидно. Так, і, ну, я ж жыву ў Беларусі, таму я ведаў, што такое выбары ў Беларусі, і я вырашыў перамагчы в этом конкурсе. І я, як бы, мы з сябрам вкидывали в эту урну перыядычна, все просто закидывали. І у меня был план, а там типа один перапынак, два перапынкі всего доўжылася это галасаванне, і вось на адным перапынке мы повкидывали, потом я подумал, что я выйду на уроки, а эта урна просто стояла, як бы, я подумал, что я закину туды яшчэ, я закинул, і потым, калі я сел, вернулся вось на уроки, подумал, блин, а ці дакладна у меня 42-й нумар картины? Как оказалось, у меня 43-й номер картины. І ты просто паспрыяў перамозе кагосьці. І вы перамагла 43-я картина. Яна хоць была... Не. Не, яна была не. Там была просто нейкая дзіч. Вось, это, не ведаю, доказ таго, што трэба перамагаць шчыра, чэсна. Так, а не вось гэтымі. А не вось гэтымі все. Ну, это реально просто кек гісторыя. Лёс. Добра, Макар, наш падкаст падыходзіць да завяршэння, і завяршаем мы, як звычайна, цікавосткамі, чымсьці нейкімі навінамі, якія нас уразілі, кніжкамі, фільмамі, і вось гэта вось усё. Я зразумела, што я ніколі не дзялюся навінкамі кніг ці там фільмаў ці чагосьці, таму што я мне як быццам бы для гэтага ёсць асобны падкаст, і таму я расказваю цікавосткі пра штосьці іншае. А ты, мне здаецца, наадварот часам дзелішся. Ну, сёння у меня кніга. Вось, бач, я, дарэчы, даглядзела 1672 сезон да канца, і всё, цудоўна. Цудоўна? Спадабалася? Так што я далучаюся да Макаравай рэкамендацыі. 1670, глядзіце па-польску,
альбо я не ведаю, может быть, он «Мементо есть морі», то есть мой улюбёны цытат матывацыйны. Ну, хутка выйдзе 3 сезон, таму Так, недоўга так. чакаць нам. Якая у цябе Наста? У мяне цікавостка звязаная з навінамі апошняга часу, просто цікавая навіна, якая мне трапілася на вочы, і я пра яе разважала у кантэксце тэмы, якая перыядычна заходзіць мне ў галаву. Я пачну з гэтай тэмы. Я думаю пра тое, як звычайны чалавек можа знікнуць. Вось калі раптам я захачу знікнуць... Як твоя аднакласніца. Так, яна прынамсі дома з'яўлялася. Але вось, напрыклад, я дарослы чалавек. Я не хачу камунікаваць ні з сям'ёй, ні з сябрамі, ні з людзьмі нейкімі, там, не ведаю, калегамі. Я проста хачу кудысьці сысці, і каб ніхто мяне не шукаў. Але я разумею, што хутчэй за ўсё, калі я вось так раптоўна знікну, нікому не паведаміўшы, мяне пачнуць шукаць, хутчэй за ўсё, там, паліцыя, вось гэта ўсё. А калі я, напрыклад, скажу пра тое, што я сыходжу, то пачнецца там вось гэта, а куды, а што, навошта? А мне вот хацелася б... Не мне, ну, это я тэарэтычна разважаю. Вось проста знікнуць. І вось я недавно такую навіну прачытала, можа быць, ты яе чуў, я думаю, што яна была такая даволі шумная, пра аднаго чалавека з Балгарыі, мужчыны, які 17 гадоў таму знік без вестак. Я штосьці чуў такое. І яго знайшлі. Яго вось пасля таго, як ён знік, яго там шукалі доўгі час, яго нават прызналі судом, што ён памерлы, але цяпер яго знайшлі жывым і здаровым. Гэта вось адбылося літаральна ў канцы кастрычніка, калі дзесьці там вось на, ну, каля межаў Балгарыі у адным парку егеры знайшлі незаконны кемпінг. А ў гэтым парку нельга ставіць палаткі, штосьці такое. Яны там патрулявалі і пабачылі штосьці падобнае да палаткі, нейкае такое пластыкавае сховішча. І калі яны паспрабавалі зразумець, хто там жыве, яны хацелі, ну, скласці пратакол чалавеку на то, што ён там незаконна гэта паставіў. Гэты мужчына быў вельмі агрэсіўны, ён вельмі груба сябе паводзіў, і яны звярнуліся па дапамогу тады да паліцыі. Калі прыйшлі і прыехалі супрацоўнікі паліцыі, высветлілася, што ў гэтага мужчыны няма дакументаў. Ну, немагчыма было высветліць ягоную асобу, таму яго завезлі ў нейкае аддзяленне там паліцыі, так, для высвятлення асобы. І тое, што яны высветлілі, было просто шокам, тому што гэты мужчына быў абвешчаны прапаўшы, ну, зніклым без вестак яшчэ ў 2008 годзе. Яго вось колькі гадоў трэба, каб чалавека прызнаць памерлым? 5 гадоў спатрэбілася. ў 2013 яго прызналі праз суд памерлым і выдалі пасведчанне аб смерці. Ну і вось ён расказаў гісторыю, што пасля таго, як ён проста вырашыў сысці, ён пакінуў Балгарыю, перайшоў мяжу і пасяліўся ў Грэцыі. Ён там жыў, працаваў жывёлагадоўцам 13 гадоў. Пасля таго, як ягоны працадаўца памёр, ён пачаў выжываць адзін у гарах паміж Балгарыяй і Грэцыяй. І з ягонымі сваякамі потым звязаліся, ён, конечно, все там у шоку ад таго, што адбылося, але мужчына просто наадрэз адмовіўся ехаць з імі дадому. Ён не хацеў бачыць гэтых людзей, ён сказаў, што яму там не месца, што ён не хоча, каб людзі зараз пра яго думалі, што, ну, што гэта паніку нейкую выкліча. І ён казаў, што нават калі яны прыйдуць мяне забіраць, я ўсё роўна збягу, уцяку, і ўсё. Гэта апошняе, што ён сказаў паліцыі. Ну, у выніку там цалкам высветлілі, хто ён такі, адпусцілі яго, і ён далей пайшоў па гарах паводле ўласнага жадання, і ўсё. І это для мяне Цябе прывабіла. Абсалютна гэта такая гісторыя нейкай незразумелай асабістай свабоды, што мне прям захацелася трошкі пабыць гэтым мужчынам. Дзесьці ў Белавежскай пушчы заблукаць. Ну, насамрэч, ну, я цалкам з тобой згодзін у тым сэнсе, што ну, альбо ты знікаеш, і цябе пачынаюць усе шукаць, альбо ты кажаш, што ты знікаеш, і цябе все кажуць, а як так? І ўсё роўна, можа быць, будуць шукаць. І ўсё роўна будуць шукаць. А гэты чалавек, як бы, вось, ну, ён, я так разумею, паступіў па першым шляхам, пайшоў, і пачалі шукаць, не знайшлі, но ён, як бы, у гарах, трэба сапраўды ў Белавежскую пушчу, напэўна, ісці, каб знікнуць. Ну, там халаднавата будзе, мне здаецца, на мяжы Балгарыі і Грэцыі ўсё-такі прасцей выжываць, так, там хіба надвор'е палепш. Ну, і трэба, зноў ж такі, штосьці есці, трэба, ну, трэба недзе працаваць, напэўна, трэба... Так вось, гэта ў тым і свабода, што не трэба нічога не працаваць. Ну, працаваў вось на жывёлагадоўлі, але потым проста стаў бамжаваць. Ну, карацей, гэта неяк... Это патрабуе кніжкі, такая гісторыя дакладна. Насамрэч, цікава было б, каб ён кніжку напісаў. Ці пра яго хтосьці напісаў бы кніжку. Чым кіраваўся гэты чалавек. Вось такая вось у мяне цікавостка рандомная. Калі пасля гэтага выпуску раптам пачнуцца нечаканыя знікненні людзей, то я не маю да гэтага ніякага. Я ні на што вас не падштурхоўвала. Як это...
празмернае ўжыванне алкаголю, празмернае спажыванне нашага падкаста шкодзіць вашаму месцазнаходжанню. Мая цікавостка — гэта кніга, якую я скончыў чытаць літаральна некалькі дзён таму. Гэта кніга Сашы Чарнухі, кніга «Гвалт». Я да яе падступаўся, мне падаецца, колькі таму яна выйшла. Паўгода таму, напэўна, больш. Ну, даўнавата. Вось, з таго часу... Палохала назва? Мяне палохала назва, мяне палохала вокладка, я не разумею... Ну, тыпу, мне падавалася, што гэта нешта пра... Ну, гвалт прям фізычны, пра штосьці там, пра 20-й год, зноў ж такі. І мне вось неяк гэта ўсё было так цяжка, не хацелася. Потым я нарэшце дайшоў хаця б купіць гэтую кніжку, потым яна зноў все яшчэ лежала некалькі дзён, але нейкім вечарам я падумаў, што, ну, паспрабую. І я прачытаў першае апавяданне, і я такі, цікава. Як я потым даведаўся, Саша сам выкарыстоўвае тэг «Чорная люстэрка» для прасоўвання. Я думала, што я такая разумная, я калі яе чытала трошкі гэты твор яшчэ, як, ну, бэта-чытач, умоўна, мне Саша дасылаў яшчэ рукапіс. І у мяне ўжо тады ўзнікла гэта думка пра «Чорная люстэрка», але потым паўсюль гэта стала форсіцца, я ўжо не такая арыгінальная. Вось, ну, я калі пісаў Сашы водгук, я напісаў, мне падаецца, што это вельмі, ну, падобна на «Чорная люстэрка», я не ведаю, наколькі тебе гэта прыемны этот вобраз, а ён мне потым напісаў, што ён сам выкарыстоўвае гэты тэг. Мне падаецца, што гэта даволі цікавая кніжка. Калі вы думалі яе прачытаць, то чытайце, таму што гэта зборнік 7, падаецца, апавяданняў ці 8, кожны з якіх распавядае пра нейкую гісторыю, бярэ нейкую сітуацыю і выводзіць яе да абсурда в нейкім сэнсе. Мне больш за ўсё спадабалася гісторыя пра язык. Апошняя «Дзельба кабанчыка» мне спадабалась. «Дядя и тётя» называлась про язык. Дядя и тётя сидели в тени деревьев. Вось так. Гэта гісторыя. Мне спадабалась гісторыя про «Дзельбу кабанчыка». Мне спадабалась першая гісторыя, не памятаю, як яна ўжо называлась. Рука? Ну, там что-то рука, хвост, там они так... Падаецца, рука яна называлась, так. Ну так, рука яна называлась. І мне спадабалася, що вельмі «Халадзец», тому што яна зусім пра штосьці іншае, тыпу зусім, вось это, напэўна, самая такая міжнароднае, напэўна, апавяданне, тому што такое сапраўды сюжэт для «Чорнага люстэрка», нібыта для серыяла. Напэўна, мне яшчэ штосьці спадабалось. Я ўжо зараз проста не ўзгадаю. Карацей, я чытаў гэтую кнігу кожны дзень па аднаму апавяданню, вось як я глядзеў і «Чорны люстэрк», як бы па адной серыі на дзень, і ў цябе застаюцца нейкія думкі. Некаторыя апавяданні мне былі як бы крыху далёкія, можа быць, не зусім зразумелыя, але агульнае ўражанне мне даволі прыемнае. Таму цяпер ты нарэшце можаш падпісаць гэтую кнігу. Так, Саша, нарэшце. Вы не ведалі, Макар падпісвае толькі тыя кнігі ў аўтару, якія прачытаў. Так. Смагу падпісаць у Сашы і хачу сказаць усім, што чытайце гэтую кніжку, мне падаецца, што гэта якасная... Купіць можна ў кнігаўцы. Якасная беларуская літаратура. Хаця я чуў абсолютна розныя водгукі, кажу, што это не такая, што это слабая кніжка, што яна горш за свінні, што яна там недапрацаваная. Мне падаецца, што даволі добрая кніжка для вось такого чытва. Гвалту там шмат, галоўнае пытанне, адкажы людзям. Ці трэба баяцца гвалту? Гэта тое, пра што ты будзе, ну, задумаешся, падумаеш, паразважаеш, захочаш абмеркаваць з кімсьці, але, ну, фізічнага гвалту, мне падаецца, там зусім няма. Там в асноўным гвалт нейкі такі эмацыйны, маральны, таму это проста кніжка, на такую цікава падумаць, а можа быць, вам, як мне, напрыклад, некаторыя апавяданні мяне не краналі, мне хацелася пра них думаць, я не разумеў, як бы, пра што там думаць, і як бы я праходзіў далей, ішоў далей. Зноў ж такі прыклад з серыялам «Чорная люстэрка». Часам бывае серыя, якая тебе цікавая, ты хочаш пра яе падумаць, а бываюць ты, пра які ты не хочаш думаць. Добрачкі, дзякую вам вялікі, што даслухалі да гэтага моманта. Можете расказаць свае крынжовыя гісторыі са школы, каб яны перабілі крынжовыя гісторыі з настаўніцай Макара. Мы будзем чакаць. Зладзім конкурс на самую крынжовую гісторыю са школы. Так, пішыце каментарыі, пішыце вашы пытанні, падпісывайцеся. Прапаноўвайце тэмы, падпісвайцеся на наш падкаст. Расказвайце сябрам. І мы будзем вельмі рады. І далей будзем запісваць яго для вас. Так. Дзякуй. Дзякуй, да пабачэння.